Вітаем усіх прыхільнікаў канала Культура і радыёспектакляў. З вамі гукарэжысёр Дар'я Сідарэнка, вядучы Владзімір Трапянок. У гэтых выпусках, нагадваю, мы слухаем найноўшыя радыёзапісы і сёння спыняемся на 2015 годзе, калі ў нашых студыях стварылі спектакль «І няма шляху чужога» паднайменнай аповесці Уладзіміра Саламахі. Пастаноўку прымеркавалі да 70-годдзя вялікай перамогі. Твор дастаткова працяглы, таму мы падзелім яго на некалькі выпускаў і сёння пачуем першую частку. Над спектаклем працавалі аўтары інсцэніроўкі Уладзімір Саламаха і Галіна Шаблінская, яна таксама рэдактар праекта, рэжысёр Олег Вінярскі, гукарэжысёр Валерый Беляеў. Дзеючыя асобы і выканаўцы. Ад аўтара народны артыст Беларусі Сергей Журавель, Іосіф Кучынскі, бацька паліцая, народны артыст Беларусі Арнольд Памазан, Яўхім Баравец, найстарэйшы жыхар вёскі Гуда, народны артыст СССР Геннадзь Аўсяннікаў, Міхей Міхасёў, былы партызан, народны артыст Беларусі Мікалай Кірычэнка, Мікалай Бязродны, былы франтавік, акцёр Андрэй Кавальчук, Стас Кучынскі, паліцай, акцёр Віктар Молчан, Марыя, жонка Іосіфа Кучынскага, актрыса Ірына Рымарова. У масавых сцэнах заняты артысты заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь акадэмічны хор Белтэлерадыёкампаніі, а таксама студэнты Мінскага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэта Павел Ліпскі, Ягор Зубок, Артур Казлоўскі, Валерый Пачук. У радыёспектаклі выкарыстана музыка народнага артыста Беларусі Дмітрыя Смольскага у выкананні сімфанічнага аркестра Белтэлерадыёкампаніі. Дырыжор – заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Валерый Сарока. Такім чынам, шаноўныя, вашай увазе першая частка радыёспектакля «І няма шляху чужога». У той год рано з дзямкоўскіх балот паляцелі ў вырай журавы. Упершыню за 3 ваенныя гады іхнія чароды плылі так нізка над зямлёй, што, здавалася, птушкі разумелі. Пара ліхалецця скончылася, і цяпер па іх ужо ніхто не будзе страляць. Журавліныя чароды радавалі людзей. Курлыкаюць, ляцяць. Важакі ўпэўнена вядуць за сабой маладняк, значыць, жыццё працягваецца і ў прыродзе. І наогул ёсць надзея на дабро, як і што б ні было на гэтай зямлі. Рана паляцелі журавы, рана прыйшла зіма. Аднойчы раніцай у апошнія дні кастрычніка, як пасыпаліся з нізкага цёмнага неба мяккія белыя вохлапкі, так і сыпаліся ажно да сярэдзіны лістапада. За снегападамі людзі не ўбачылі, як на вялізных старых дубах каля дамбы пачарнела, згарнулася ў трубачкі лісце, як рака пакрылася лёдам, як шэры гарызонт падплыў бліжэй да вёскі. Яны быццам не заўважылі заканчэння восені і пачатку зімы. За 2 тыдні снег вырас амаль да страхі перакошанага хляўчука, што стаяў на пагорку каля Гуды на беразе ракі. Снег таксама зраўняўся са студняй сярод вёскі, накрыў пульхнай беллю чэзлы лазняк каля ракі, сіняватымі шапкамі навіс на галінах вялізнага старога куста бэзу, што чарнеў каля адзінай ацалелай тут у вайну хаты. Калі глядзець за раку, зараўняў яе луг і мост, што быў перакінуты праз яе справа за дамбай. І раптам праяснілася. Ачысцілася ад нізкіх цяжкіх хмар неба,
Паўсюль заблішчаў, заіскрыўся снег. Днём у марозным паветры далёка чуліся дзіцячыя галасы, звонкі брэх сабакі, іржанне коней, рыб калодзежнага жураўля. У паветры востра запахла дымам. Такім часам трое гуднянцаў Яўхім Баравец, Міхей Міхасёў і Мікалай Бязродны сабраліся ехаць на санях за раку па сена. Там сярод лесу, у балотах, на цвёрдым, а гэта былі добрыя лугавіны, у канцы лета яны скідалі 3 стагі. На большае не хапіла сіл і часу. Зрэшты, і летам, і восенню сена адтуль не вывезеш. Конь гразне летні да жывата, ды і чалавек, калі касіў, цаляў стаць на купіну, дзе цвярдзей. Тады, як касілі, коней у вёсцы яшчэ не было. Гэта пазней, калі вайна адышла на чужыя землі, Міхей, былы партызан, неяк прывёў з раёну парку нямецкіх коней. Там іх далі гаспадарцы, як казалі мужчыны, каб разжыліся гуднянцы. Міхея пасля вызвалення на фронт не ўзялі, бо ён яшчэ не акрыяў пасля ранення, якое атрымаў, калі наступалі нашы. Коні тыя былі пабіты каростаю, ледзь валачылі ногі. Іх утрымлівалі ў хляве, які яшчэ летам мужчыны сабралі з абгарэлых бёрнаў. Меркавалі, што з хлява для жывёлы трэба і пачынаць адбудоўваць гаспадарку. Праўда, перад гэтым яны на былых знішчаных немцамі сядзібах зладзілі 5 зямлянак. Адзінокай удаве Каці Журавец, салдатцы Надзеі Сапёрскай з яе 2 дзецьмі, Яўхіму Бараўцу, Міколу Бязроднаму і Міхею Міхасёву, тым, хто выжыў у вайну з усяе некалі даволі ладнай вёскі. Каб хоць неяк падтрымаць коней, пакуль з балот звязецца сюды сена, мужчыны яшчэ з восені побач з хлявом скідалі стажок з травы, скошанай каля дамбы. Гэтага якраз і хапіла да сённяшняга дня. Зараз коні, неаднойчы абкураныя дымам, вычышчаныя ад каросты, былі неймаверна якім багаццем вёскі, дзе да вайны меўся неблагі калгас. Учуўшы мужчын, якія ішлі да хлява, коні заржалі ў цесным адведзеным ім стойле. Яўхім, высокі 70-гадовы мужчына, з тварам пасечаным глыбокімі маршчынамі, з сухімі жылістымі рукамі, ён ішоў наперадзе. Пачуўшы коней, ажно заззяў, выдыхаючы клубы белай пары. Зачакаліся. Скажы ты, не было б жывое. Яму ніхто не адказаў. Ды і гаварыў Яўхім больш сабе. У руках ён трымаў старую драўляную лапату, на якой звычайна садзяць у печ хлеб. Каля хлява Яўхім хвіліну пастаяў у нейкім аднаму яму вядомым роздуме, пацёр чырвоныя рукі, страсянуў плячыма, нібы малады, схапіў лапату і пачаў хутка адкідваць снег, які за ноч засыпаў вароты да паловы. Дядька Яўхім, снег-то які? Я нешта не магу прыпомніць, ці была калі такая зіма. Можа, і была. Толькі і я не памятаю такой зімы. Хлусіць не буду. Яўхім Баравец быў самым пажылым з гуднянцаў, якім удалося выратавацца. Каля летам 43-го года немцы спалілі вёску. Тады мала хто з вяскоўцаў пазбег смерці. На досвідку таго дня ён павёў у лес Кацю, Надзю, яе дачку і сына, каб назбіраць маліны, а потым абмяняць на соль у барвіцкім гарнізоне. Потым гэтую соль Яўхім павінен быў аднесці партызанам, лагер якіх стаяў у дзямкоўскіх балотах.
Немцы ж на вёску наляцелі пазней, гадзіну 7 раніцы. Ягаднікаў перахапіць ім не ўдалося. І яшчэ жывым застаўся Яўхімаў равеснік Іосіф Кучынскі. Дык як таму было не ўратавацца? Яго ж сын Стас з пачатку акупацыі служыў немцам. Праўда, за тыдзень да гэтага Іосіф, вярнуўшыся ад сына з гарнізона, казаў, што людзям, напэўна, трэба сысці ў лес. Мабыць, немцы нешта задумалі, вельмі ж заварушыліся. Чуе сабака пагібель, лашчыцца. Чаму гэта сабака? Я нікому нічога дрэннага не зрабіў. А таму, што скуголіш. Ведаеш, што нашы немца добра б'юць, вось і трасешся, як сабачы хвост. А ты скуль ведаеш, Яўхім, што б'юць? Добрыя людзі кажуць. Гэта якія такія добрыя людзі? Так я табе і сказаў. Можа, шапнуць каму хочаш? Глядзі, не паспееш. Ты ж такі ваўкалак, які твой Стас. Дарэмна ты так, Яўхімка. Можа, Стас і ваўкалак? А я пры чым? Як пры чым? Корань жа твой, Ну, што праўда, то праўда. Гэтага не ацекцы. Але ж быў час, людзі гэта ведаюць. Я па кутах не хаваўся, ні ў калектывізацыю, ні пасля. Былое не сцяна, за ім не схаваешся. Было, сплыло, нібы вада ў рацэ. Ты аб сённяшнім думай. Я перад Богам чысты. Вось гэта яму і скажаш, калі прыйдзе твая гадзіна. А я табе вось што скажу. Няма Бога. У немцаў на спрашках напісана «З намі Бог». А што робяць? Я, як і ты, стары чалавек, можа, адной нагой ужо там. Сярод людзей жывём. Перад імі і будзем трымаць адказ. Глядзі, толькі паспрабуй выдаць. Тады Іосіф нічога не адказаў яму. Павярнуўся і ціха пабрыў да сваёй хаты. І калі ён зайшоў у двор, затым знік у сенцах, яго згорбленая постаць яшчэ доўга стаяла перад вачамі Яўхіма. Была яна яму ненавісная, ні кроплі жалю да былога сябра, з якім некалі ладам амаль па-суседску жылі ў маладыя гады, ні кроплі спачування ў ягонай адзіноце. Адно, так табе і трэба. І зараз, сказаўшы мужчынам, што ён такой снежнай зімы не помніць, Яўхім падумаў, а вось Іосіф, мабыць, памятае такі снег на гэтай зямлі. Яшчэ б, Яўхім тут чужы, прышлы, у Гудзе з'явіўся тады, калі яму было ўжо добрых 20 гадоў, а Іосіф тут нарадзіўся, жыццё тут пражыў. Ёсць снег, будзе і хлеб. Калі, вядома, разжывёмся, зернем ды вясной засеем клінок на пагорку, справа за дамбай. А летом неяк пераб'ёмся. Шчаўе, ягады, грыбы, рыба. Конечно, калі будзе чым пасеяць, ды будзе што ўбіраць, а пакуль... О, кепска, няма адкуль чакаць дапамогі. Всюду рэзрух. Мы згарэлі, в заброце шмат хат выгарла. І людзей там таксама многа загінула. Правда, не столькі, як у нас, хаця... Канешне, ніякіх параўнання не трэба. Кожны чалавек ёсць чалавек. Але праўду кажаш, не трэба параўдоўваць. Але ж нам зараз неяк трэба падтрымаць Кацю ды надзеных дзяцей. Светцы і Валіку колькі гадоў? 6-7? Так. Ледь не пухнуць з неядзе. Так нельга. А Каця дзіцё ў сабе носіць. Адна жанчына без свайго Пятра. Мы і за дзецьмі павінны глядзець, і за жанчынамі.
Хто ж яшчэ? Так, бач, як здараецца. Я з яе Петром так і не ўбачыўся. Ды і Міхей таксама. Калі Пятро прыйшоў, я ваяваў яшчэ, а Міхей, ледзь ачуняўшы, пасля ранення ў суседнім раёне ладзіў пераправу праз Бярэзіну. З нашых мужчын аднаго цябе, дзядзька, ён і бачыў. Пятро ведаў, што вы жывыя. Я казаў яму, але пагаварыць вам было пра што. Столькі ўсяго перажылі. А як? Казаў, што яго, як і цябе, Мікалай, вельмі пакруціла. З-пад Бабруйска да Можайска з акружэння ішоў. З акружэння на перадавую. Мабыць, некепска ваяваў, узнагароду яго хапала. Як на мой розум, іх проста так не раздаюць. Безумоўна. Я вось нямала пажыў на свеце. Усякае пабачыў, але ніяк не магу зразумець, як іншы чалавек можа насіць у сабе столькі зла. Ты гэта пра Стаса? Ды не называй ты яго чалавекам. Змея. Як не грэе за пазухай, все роўна жыгне. Яна... Я не пра тое, Міхей. Не ад змяі нарадзіўся. Я так разумею, усе людзі нараджаюцца аднолькавымі, хоць кажуць, што яблык ад яблыні недалёка коціцца. І плачуць малыя аднолькава, і смяюцца, і птушак шкадуюць, і кветачкамі любуюцца. А вось вырастаюць. Як зразумець гэта? Тут хоць 3 жыцці пражыві, а да канца не зразумееш. Возьмі таго ж Стаса. Малым, здаецца, быў такі, як і ўсе дзеці. А вырас? Ты, дядька Яўхім, все хочаш зразумець, чаму сын Іосифа да немцаў пайшоў? Чаму? Так і я часта думаю. Чаму? Мабыць, да людзей у яго ненавісць выспала. Кажаш, памятаеш яго малым? А можа, ўжо тады у яго нутро было ўкінута кепскае зерня. Было каму кінуць? Бабе з дедам. Яны ж людзей не любілі, сам ведаеш. Ды і маці Марыя была не лепшая за іх. Малыш весь час больш з дедам і з бабай быў. А Йосиф, хоць і бацька, але быў збоку прыпёк. Хаця так-то ён так, але ж трэба і да Йосифа добра прыгледзецца. Што ён за птушка такая? Да што гэта мы пра адно і тое? Як толькі сыдзімся ўсё, Іосиф, да Іосиф. Давайте лепш закурым. Яшчэ і нагаворымся, і напрацуемся. Ну, дык частуй, дзядзька, давай. Газеціна. Ой, трымай, пакурыце. Дзякуй. У дарозе вецер не дасць. Ды каля сена не пакурыш. Ай, знаў ты, дядька, варожую даеш. І як ты толькі з яе смокчаш ты тут? Яна ж немцам смердзіць. Бач ты, немцам яму мой тытунь смярдзіць. А мне мёдам пахне. Хіба я вінаваты, што ў мяне, акрамя гэтай брыдоты, нічога няма. Ды хопіць вам. А ты, Міхей, калі ў цябе ёсць добрае паліто, дык атай дзядзьку. Што, не пазнаеш яго ў гэтым адзенні, а я пазнаю. Так, Міколка. Я што, немцу служыў? Я што, калі вайна пачалася, ў раён не хадзіў, не прасіўся, каб на фронт узялі? Толькі бяда, што не ўзялі. І стары, і слабы. Адразу, як 2 пячаткі на лоб паставілі. А цяпер, Міхейка, скажы мне, чаму ты, калі быў у лесе, не мог без мяне абыходзіцца, а? А тут, бач, я ўжо немцам яму смярджу, а? Ды кінь ты, дядька, ну, пажартаваў ён. Скажы ты, фрыцам яму ад мяне нясе. Ты лепш панюхай Іосифа. Бач, чым прыкрываецца. Бацька за сына не адказвае. А ўсё ад цябе, Мікалай, пайшло. Твае словы? Мае, але я толькі так казаў. А словы гэты ад людзей чуў на фронте, так казалі, каб між людзьмі помсты не было. Вайна вунь як людзей парастаўляла. І родных, і знаёмых. Чуў і забудь. Ці мала хто што кажа. Бацька
Сын. Стас, між іншим, не мой сын, а Іосифаў. І глядзі ты, Іосифа ніхто не чапае. А ён, як нашы прыйшлі, 10 месяц хаваўся, а ты спытай у яго, дзе? І ты старшыня, а старшыня якая-ніякая ды ўлада. І Міхей, як вады дабралі. А ты пацікаўся у Іосифа, чаму у яго дымок з трубы салам пахне? А ў Каці нішчымны, а? Думаеш, у Іосифа камора пустая, і там нават мышы няма чым пажывіцца, а? Поехали. Яўхім тузануў лейцы, конь крануўся з месца. Сані ехалі па вуліцы паўз засыпанай снегам зямлянкі і чорныя коміны, што засталіся ад згарэлых хат. Набліжаліся да хаты Іосіфа Кучынскага, якая стаяла метраў за 200 ад дамбы. Маўчалі ўжо ўтрох. Тым часам сані параўняліся з хатай Іосіфа Кучынскага, і Яўхім з Міхеем нядобра паглядзелі на яе. Яўхіму здалося, што хата падобная на самога Іосіфа. Вокны глядзяць падслепавата, невысокая, нейкая асунутая, як сам гаспадар. І яшчэ здалося яму, што за акном, пацягнутым ільдом, якое выходзіць на вуліцу, слізгануў тень. Чуешь, Николай, мы про хлеб говорили. А коли у Кучинского спытать? У яго ён повинен быть. Думаю, при Стасе назапасился. У яго? У Іосифа? Ты про што кажаш? Ну а что? Што, ды калі б у яго нават ад свайго хлеба засекі ламаліся, я да яго на паклон не пайшоў бы. Бач, назапасіўся. Чуеш, дядька Яўхім, што Міхей кажа? Аддалі б, як Ну, разжывёмся. конечно, тут... Я цябе, дядька, не разумею. То ты на Іосифа, то ты... Ты что, Николай? Николай, Николай, ну что ты? Тихо, тихо, тихо. Не трэба. Чуеце, нешта з хлебам прыдумаем. Без яго абыдземся. А ну дай лейцы. Дай. Ну! Пайшоў! Ну! Конь ірвануў з месца, Яўхім і Міхей недаўменна пераглянуліся. Адзін у нямецкім шынялі, другі у нашым. Іосіф Кучынскі пасля вызвалення жыў адзін. Яго сын Стас уцёк з дому тыдні за 3 да таго, як сюды прыйшлі нашы. Зараз, як і ў вайну, Іосіф стараўся не трапляць вяскоўцам на вочы. Ведаў, што яны, была б іх воля, не задумваючыся, зжылі б са свету, як бацьку ворага. Несці мне свой цяжкі крыж до конца. І калі памру, мабыць, ніхто не ўспомніць добрым словам. Невядома, ці закапаюць людзі, як належыць у зямлю, або нават да хаты не падыдуць, як не падыходзяць зараз. Я ўжо даўно адмежаваны ад людскога жыцця, як нешта непатрэбнае, ненавіснае ім. Мной пагарджаюць усе. Напэўна, дай ім волю, звялі б са свету.
Тым ранкам, калі мужчыны выбраліся ехаць па сена, ноччу яму сніўся сон, але не кашмарны, як звычайна. Кашмары проста змучылі яго, а нейкі дзіўны. Снілася, што ішоў ён па вёсцы, той даваеннай, добра збудаванай на абодвы бакі шырокай вуліцы. Паўсюль чуліся дзіцячыя галасы, рыпелі калодзежныя жураўлі, гаманілі жанчыны, словам, ішоў па той гудзе, якая жыла сваім адвечным жыццём. Але раптам, прайшоўшы ў канец вёскі, дайшоўшы да дамбы, спінай адчуў: за ім гоняцца. Ён спыніўся, павярнуўся, спакойна паглядзеў на раз'юшаны натоўп, зразумеў: дагоняць, разарвуць на часткі. То няхай. Іосіф сеў на траву каля дамбы і нават узрадаваўся, чакаючы свайго апошняга часу. Нарэшце вызвалюся ад тых душэўных пакут, з якімі ўжо не магу саўладаць, якія змарнавалі дашчэнту, растапталі, знішчылі. Але вось што дзіўна. Людзі дабеглі да яго, спыніліся, і ні ў каго не паднялася рука, каб ударыць. Нават слова яму ніхто не сказаў. Іосіф паглядзеў на людзей. Усе яны былі на адно аблічча, рысаў твару не разлічыць. Іосіф хацеў убачыць Яўхіма, Міхея, Мікалая, Кацю, каб спытаць у іх, як у сваіх калісьці блізкіх аднавяскоўцаў, што адбываецца. Але іх тут не было. І ён ужо сабраўся паклікаць іх па імёнах, але аднавяскоўцы, іхнія няясныя вобразы раптам нібы адгарадзіліся ад яго нейкай трапяткой дымчата-цьмянай пялёнкай і зніклі. І тады Іосіф прачнуўся. Ён ляжаў у ложку, чакаў світанку як збавення ад гэтага сну, ад цяжкіх думак, якія выпальваюць усё ў душы. Хоць ведаў, што і гэтая раніца, як і папярэднія, ужо нічога не зменіць у яго жыцці. Калі ж пасвятлела, цяжка падняўся з ложка, агледзеў хату, быццам яна была чужая, і быццам начаваў у ёй упершыню. Але печ у куце каля дзвярэй, стол насупраць каля акна, стары куфар каля сцяны ад вуліцы. У левым куце абраз, саматканы ручнік. На сцяне цёмна-карычневая рамка з фотокарткамі. Так, фотокарткі. Я помню. Тут мы з Марыяй сфотаграфаваліся на нейкім свяце у Дубашне. Глядзім прама ў аб'ектыў. Нібы верым, што адтуль вылеціць птушачка. Гэта стары Іцка з сялібы, скрыпач Рымар і фотограф казаў нам: глядзі, Йосіф, глядзі, Марыя, зараз вылеціць птушка, ды не міргай. Мы глядзелі і ведалі, што ніякай птушачкі не будзе. Хаця тады у маладосці так хацелася верыць, што павінна быць птушка, якая прыносіць дабро, шчаслівую долю. Іосіфу захацелася пагаварыць з нябожчыцай. Марыю ён ніколі не любіў, нават не прывык да яе як муж.
Хоць пражылі разам нямала гадоў. Памерла Марыя незадоўга да вайны. Ёй бы яшчэ жыць ды жыць. Але, мабыць, людзі недарэмна гаварылі, што ўвесь варывончыкаў род па жаночай лініі нейкі кволы. У маладосці дзяўчаты цвітуць, хлопцы за імі бегаюць, як прывязаныя. А выйдзе дзяўчына замуж, дзяцей народзіць, пачынае вянуць. А чаго? Ніхто не ведае. Вось, Марыйка, ты на тым свеце і нічога цябе не трывожыць. Цяпер табе нічога не трэба. Ні зямлі, за якую любому гатова была глотку перагрызці, ні куфра з рыззём, якога ніколі не апранала, ні лаянак, з якімі накідвалася на мяне кожны раз, калі рабіў што па-свойму. Але зневажала ты мяне без усялякай прычыны. Жылі мы з табой так, быццам помсціла мне за тое, што ёсць я на гэтым свеце, што побач з табой. Не так праснуўся, не так стаў, не так сказаў, не так дыхаю, ды маўчу, не так. Цяжкая, страшная, гнятлівая жаночая помста, незразумелая за што і адкуль яна узялася. Хоць здагадваўся Іосіф, чаму, адкуль. Не яму прызначалася Марыя, не яму. Быў у яе да яго хлопец. Мацвей, з Нетамлі, суседняй вёскі. Любіліся яны. Ды толькі не суджана было ім сысціся. Мацвей са старавераў. Яго бацькі строга-настрага забаранілі яму браць Марыю. Добры быў хлопец Мацвей. Доўга маркоціўся, а потым узяў сваёй веры. І ў Мацвея лёс цяжкі. Працаўнік быў зайздросны, меў моцную гаспадарку, усё, што было са свайго мазаля. Раскулачылі яго, саслалі разам з жонкай і 2 сынамі. Сям'я як у ваду канула. Марыя ваўчыцай выла, калі даведалася, што Мацвея высылаюць. Іосіфу тады хацелася яе па-добраму суцешыць. Падышоў да жонкі, асцярожна паклаў руку на плячо, а яна яму сказала, што гэта яго трэба было туды, ды ў зямлю, Цябе, а не яго, ты зямлю. Так і не пагаварыўшы ў думках з Марыяй, Іосіф перавёў погляд правей, туды, дзе сярод пажоўклых фатаграфій выдзялялася карычневая пляма. Была там раней фотокартка сына. Была. Вырваў яе Іосіф. Фатаграфію вырваць можна. Але як вырваць з душы тое, што гняце? Нечакана на вуліцы пачуліся галасы. Іосіф падышоў да акна, праз наледзь убачыў, што да яго хаты набліжаецца запрэжаны ў сані конь, а за санямі ідуць Міхей, Мікалай і Яўхім.
Хто ж яшчэ, калі у вёсцы больш няма мужчын? Хто ваюе на чужых землях, куды адкацілася вайна? Хто ў зямлі ляжыць, а хто і зямлі не ведае? Згарэў разам з астатнімі гуднянцамі, жанчынамі, старымі, дзецьмі. Іосіфу здалося, што яны ўбачылі яго. Ён інстынктыўна адчаснуўся ад акна. Обыдемся. А ну дай лейцы. Калі мужчыны зніклі, Іосіф апрануўся і выйшаў з хаты на падворак. Ён не ведаў, куды пойдзе, што будзе рабіць. Ногі быццам самі прывялі пад павець. Погляд слізгануў па лодцы, якую зрабіў перад вайной, але так і не спусціў на ваду. Яна стаяла на зямлі, прывязаная ланцугом да слупа, прымацаваная незразумела навошта. Ужо даўно паводкі не затапляюць вёску, дамба надзейна абараняе яе ад іх. Затым паглядзеў на дровы, складзеныя каля сцяны, на зіму хопіць, на вілы, што стаялі ў куце. І адразу ж быццам адчуў, як рукі дакрануліся да халоднага, гладкага драўлянага тронку, гэтага няхітрага сялянскага інструмента. Здалося, што запахла лугавым сенам. Здалося, ён чуе вясёлае людское шматгалоссе, якое бывае ў сенакосную пару. Іосіф быццам наяве адчуў лёгкую стомленасць, тую, што адчуваеш, добра пахадзіўшы з касой па лузе ці па балоце, між куп'я, паклаўшы не адзін важкі пракос. Разумеючы, што гэта пачуццё вось-вось знікне, Іосіф таропка схапіў вілы, тронак холадам апёк рукі, кінуўся да вуліцы. Ступіўшы некалькі крокаў, раптам спыніўся. Разгублена паглядзеў на зараз пустую вуліцу, зразумеў, што нікуды не пойдзе, не патрэбна мужчынам яго дапамога. Ён вярнуўся пад павець, паставіў вілы на месца, пабрыў да ганка, спыніўся каля яго, не ведаючы, што рабіць далей. Нечакана закружылася галава, перад вачыма пасыпаліся зорачкі, засмактала пад лыжачкай. Ён ужо некалькі дзён нічога не еў, не хацелася. Ці таму, што нервы былі напружаны, ці таму, што ведаў, аднавяскоўцам цяпер надта ж голадна, а ў яго ежа ёсць. У Іосіфа было пару жмень проса, некалі Стас амаль вядро прыцягнуў з гарнізона, крыху бульбы, сушаныя і салёныя ў кадушцы грыбы, вязка цыбулі. Можна было б зварыць суп, пасёрбаць. Ёсць і сала, некалькі бляшанак тушонкі, яшчэ тое-сёе, але... Ах, вось бы да гэтага яшчэ жыта, хай нават жменю 2. Бярог бы яго, як сваё вока. А калі б цэлы мех, тады я згодны быў бы галадаць колькі заўгодна. Зярнятка не ўзяў бы. Збожжа ляжала бы ў каморы, і я штодня перабіраў бы яго, адкладаючы пашкоджаныя зярняты, выкідваючы пустазелле. Калі Іосіф думаў пра гэта, яму бачылася цёплае поле, над якім падымаецца лёгкая пара. А на гэтым полі, сваім ці калгасным, ён, Іосіф, сейбіт, укідывае ў мяккую глебу зерне. У такія хвіліны забываўся пра ўсё тое, што робіцца вакол. Ён існаваў у сваім некалі звыклым свеце, свеце аратага і сейбіта, які складаў сутнасць яго жыцця. Бо колькі сябе памятаў Іосіф, памятаў на зямлі, у полі, у лугах, на рацэ, у лесе.
Часам яму здавалася, што нарадзіла яго не маці, якой не ведаў, памерла пры родах на полі ў жніво, а само поле. Ведаў па расказах, якія чуў у дзяцінстве, што маці, работніцу, парадзіху, свякровы свёкар гналі ў поле да апошняга. Маўляў, колькі баб на ніве нараджае, і нічога. Нарадзіла. Нейкая старая серпом адрэзала пупавіну, завязала пупок. Затым загарнула немаўля ў рыззё, схавала ў цень пад снапамі, каб пякучае сонца не выпаліла вочы. А маёй маці, парадзісе, ужо нічым не магла дапамагчы. І яна пайшла з жыцця, так і не ўбачыўшы мяне, сваё першае і апошняе дзіця. Гадаваўся я пры Машысе. У яе было сваіх трое дзяцей. Удавой прыйшла тая жанчына да майго бацькі. І стала яна мне сапраўднай маці-мачахай. Яна любіла мяне як роднага, ад усяго кепскага аберагала. Хаця хлапцукоў і рознага щербануў, ды і потым дарослым. Але жыццё такое, што і пакуты, і радасць ідуць па ім побач. Вось толькі зараз добрага нічога няма. Адна гораснасць, чарната. Іосіф цяжка падняўся на ганак, не збіваючы снег за будку, зайшоў у хату. Сеў на лаўку каля акна, зноў праз каламутнае вочка ў наледзі глядзеў на вуліцу. Была яна па-ранейшаму бязлюднай. Глядзеў у акно і бачыў на супрацьлеглым баку вуліцы чорныя коміны, якія засталіся ад спаленых хат. Калі ж паварочваў галаву налева, бачыў занесены снегам свой агарод і перш за ўсё, зусім блізка, велізарны заінелы куст бэзу, які там шырока разросся. Куст бэзу быў вельмі стары. Пакрыты калматым інеем, ён здаваўся нежывым, высахлым. Цяжка было ўявіць, што вясной бэз расквітнее, што яго чароўны колер і непаўторныя пахі, якія злёгку кружаць галаву, стануць, як ужо было шмат гадоў запар, неад'емнай часцінкай абуджэння тутэйшай прыроды, без якой гэты куток зямлі будзе бяднейшым. Куст стаяў у агародзе, крокаў за 20 ад хаты. Некалі, сышоўшыся з Марыяй, яго пасадзіў сам Іосіф. Аднойчы вясной прынёс заброддзе 2 дубчыкі, якія даў яму сябрук Кечык. У таго бэз дужа кусціўся пад акном хаты, уторкнуў іх у цёплую вільготную зямлю і радасны паглядзеў навокал. А навокал жыццё. Яна бушуе ў разнастайнасці фарбаў і гукаў. Яно такое вялізнае і бясконцае, што нават страшна. Ці прыжывуцца кволыя сцяблінкі сярод усёй гэтай абуджанай сілы?
прыжыліся, закусціліся, і кожную вясну без квітнеў, нібы кіпеў у белаблакітнай пене, а калі Іосіф выходзіў на ганак, ад пахаў хмельна кружылася галава. Добра было на душы, спакойна. Але мінулай вясной куст не зацвіў, наогул не ажыў. Мабыць, калі летам 43-го года гарэла вёска, полымя кранула і яго. Толькі не высек Іосіф куст. Усё спадзяваўся, што адыдзе, ды і іншая прычына была. Кожную вясну між ім і Марыяй з-за бэзу разгараліся спрэчкі. Куст з часам разросся, і чым больш ён займаў зямлі, тым больш лаялася Марыя. Як казалі гуднянцы, ела Іосіфа поедам, але чамусьці не асмелілася падняць сякеру на бэз. Вось як у прыродзе зладжана. Ёсць карані, ёсць парасткі, і жыццё будзе да таго часу, пакуль іх нехта гвалтоўна не знішчыць. А цяпер бэз засох. Баюся, што куст ніколі больш не адродзіцца, а мярцвелі яго карані. Гуду спалілі ўлетку 43-го года. Сонечнай раніцай, калі яшчэ не высохла раса на траве, у вёску заехала некалькі крытых брызентам машын. З іх высыпалі немцы. З імі быў і Стас. Ён прыбег дадому і сказаў Іосіфу, каб хаваўся. Бацька, хапай мяшок, хлеб з салам і ў лес. Будзе горача. Што надумалі каты? Я падазраваў гэта. Яшчэ тады, калі прыходзіў у гарнізон, каб паглядзець, што там у цябе ды як. Людзей папярэджваў, але яны мяне не паслухалі. Нікуды не пабягу, нікуды, што людзям тое і мне. І ты з імі! Так забіся! Звярым! Кажу табе, хавайся, стары дурань! Яны не паглядзяць, што ты мой бацька. Астынь! Які я табе бацька? Звер ты, звер! Не, я нікуды не пабягу. Сказано, што людзям тое і мне. Кажу табе! Праць адсюль! Іосіф, цяжка дыхаючы, хістаючыся, ўстаў з падлогі, але Стас зноў ударыў яго прыкладам у грудзі. На! Дурань! Больш Іосіф нічога не памятае.
Ачуняў ён ужо на зямлі, под кустом бэзу, прысыпаны шыгаллем і старой лістотай. Іосіф не ведаў, як доўга ён праляжаў тут, страціўшы свядомасць. Калі апрытомніў, над зямлёй стаяла ноч. Ад дыму было цяжка дыхаць. Іосіфа трэсла, як ад хаты, хоць, здавалася, зямля пад ім была гарачая. Першае, што ён тады пачуў, незразумелыя прыглушаныя чужыя галасы, якія даносіліся з яго хаты. Іосіф з цяжкасцю падняўся на калені, паглядзеў у кірунку хаты, заўважыў у вокнах слабае святло і расплывістыя твары. Бяссільна застагнаў, апусціўся на зямлю. За сталом насупраць акна сядзеў Стас. Побач з ім, трымаючы ў руцэ шклянку, сядзеў немец. Хто яшчэ быў у хаце, Іосіф не разгледзеў, але па галасах зразумеў, няпрошаных гасцей было некалькі. Іосіф накіраваўся да хлява. Хлеў стаяў крокаў за 10 ад хаты. Прытрымліваючыся за сцяну, выпрастаўся, намацаў у саломе пад застрэшкам загорнутую ванучу вінтоўку. Яе Іосіф схаваў яшчэ зімой у 41-м, калі Стас уступіў паліцыю. Што партызаны зрэдку наведваюцца ў вёску, Іосіф здагадваўся. Неаднойчы бачыў ноччу, як у скрае гародаў да Яўхімавай адрыны рухаліся чалавечыя сілуэты. Тады Іосіф употай ад усіх днямі блукаў па лесе, спадзяючыся сустрэць узброеных людзей. Калі не возьмуць у атрад, дык усё адно я магу быць ім карысным. Павінны ж у іх у вёсцы, акрамя Яўхіма, быць свае людзі. Ён не ведаў, што партызаны з мясцовых жыхароў, калі і бачылі яго, дык знарок не падыходзілі. Яны не хацелі, каб іх бачыў бацька здрадніка. Моцна сціскаючы вінтоўку, Іосіф падаўся назад да куста бэзу. Выбраўшы там зручнае месца, прысеў на левае калена, клацнуў затворам, знайшоў у цемры квадрат слабага святла. Праз імгненне мушка павольна папаўзла па тым квадраце святла, задрыжала на Стасавым пераноссі. Яшчэ імгненне, і ўсё скончыцца. Разам з крывёю змыю з сябе гэтае жудаснае пракляцце бацькі паліцая. Яно прыгнятае, душыць, спапяляе, знішчае цябе як чалавека. Але хай бы аднойчы гэты груз раздушыў, растварыў, каб на гэтым свеце знаку твайго не засталося. Цяпер, пасля таго, што здарылася з людзьмі, няма мне жыцця, няма. З гэтым стрэлам будзе палёгка. Ну, давай, Іосіф, цэлься, ратуй сябе. Ну, рашайся, Іосіф! Ён узіраўся ў сына ў твар, а бачыў Марыю. Здалося, што не Стас, а Марыя павярнула галаву, паглядзела ў акно. Іосіф застагнаў, апусціў вінтоўку, зноў
страціў прытомнасць. На канале Культура прагучала першая частка радыёспектакля «І няма шляху чужога» па аднайменнай аповесці Уладзіміра Саламахі. Інсцэніроўку для аўдыяльнага ўвасаблення рабілі аўтар твора, а таксама рэдактар запісу Галіна Шаблінская. Рэжысёр-пастаноўшчык спектакля Олег Вінярскі, гукарэжысёр Валерый Бяляеў. Ролі выконвалі ад аўтара народны артыст Беларусі Сергей Журавель, Іосіф Кучынскі, бацька паліцая, народны артыст Беларусі Арнольд Памазан. Яўхім Баравец, найстарэйшы жыхар вёскі Гуда, народны артыст СССР Геннадзь Аўсяннікаў. Міхей Міхасёў, былы партызан, народны артыст Беларусі Мікалай Кірычэнка. Мікалай Бязродны, былы франтавік, акцёр Андрэй Кавальчук. Стас Кучынскі, паліцай, акцёр Віктар Молчан. Марыя, жонка Іосіфа Кучынскага, актрыса Ірына Рымарова. У масавых сцэнах радыёспектакля заняты артысты заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь, акадэмічны хор Белтэлерадыёкампаніі, а таксама студэнты Мінскага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэта Павел Ліпскі, Ягор Зубок, Артур Казлоўскі, Валерый Пачук. Музыку народнага артыста Беларусі Дмітрыя Смольскага выконваў сімфанічны аркестр Белтэлерадыёкампаніі, дырыжор Валерый Сарока. Радыётэатр. Лепшае. Вітаем усіх, хто абраў канал Культура, каб сустрэцца з лепшымі ўзорамі мастацтва. І далей, шаноўныя, вас чакае праслухоўванне літаратурна-драматычнага твора. У студыі, дарэчы, гукарэжысёр Аксана Пагодзіна, вядучы Владзімір Трапянок. Мы працягваем знаёміць вас з найноўшымі радыёспектаклямі. Мінулым разам звярнуліся да аўдыязапісу 2015 года «І няма шляху чужога» па аднайменнай аповесці Уладзіміра Саламахі. Пераслухаць першую частку, дарэчы, вы можаце на нашым сайце www.radiokultura.by. Ну а ў нашым эфіры ў бліжэйшыя хвіліны другая частка пастаноўкі. Ролі выконвалі ад аўтара народны артыст Беларусі Сергей Журавель, Іосіф Кучынскі, бацька паліцая, народны артыст Беларусі Арнольд Памазан. Яўхім Баравец, найстарэйшы жыхар вёскі Гуда, народны артыст СССР Геннадзь Аўсяннікаў. Міхей Міхасёў, былы партызан, народны артыст Беларусі Мікалай Кірычэнка. Мікалай Бязродны, былы франтавік, акцёр Андрэй Кавальчук. Стас Кучынскі, паліцай, акцёр Віктар Молчан. Катя Журавец, удава, заслужаны артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова. Мужчына на рынку, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Мішчанчук. Жанчына на вакзале, народная артыстка Беларусі Марыя Захарэвіч. Малады лейтенант, акцёр Павел Терахаў. Малады салдат, акцёр Андрэй Каралевіч. У масавых сцэнах заняты артысты заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь, акадэмічны хор Белтэлерадыёкампаніі. Над радыёзапісам працавалі аўтары інсцэніроўкі Уладзімір Саламаха і Галіна Шаблінская, яна выступіла таксама рэдактарам запісу, рэжысёр-пастаноўшчык Олег Вінярскі, гукарэжысёр Валерый Бяляеў. Музыку народнага артыста Беларусі кампазітара Дмітрыя Смольскага выканаў сімфанічны аркестр Белтэлерадыёкампанія, дырыжор, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Валерый Сарока. Пасля сваркі мужчыны адчувалі сябе неякавата.
Было б за каго, за Іосіфа. Ды яны ўжо даўно адпрэчылі яго ад сябе. Прыйдзе час, улада разбярэцца з ім. А пакуль ніхто яго не чапае, нікому ён тут не патрэбен. Моўчкі мінулі вёску. Таксама моўчкі праехалі паўз дамбу, скіраваўшы за яе правым бокам на дарогу да моста. Ад дамбы ён метраў за 200. Стары драўляны ён ацалеў у вайну. Мабыць, ні для партызан, ні для немцаў ніякай стратэгічнай ролі мост не ўяўляў. А вось дамба і іншая справа. Без яе ніяк нельга. Раней, калі яе не было, у снежны год, як пойдзе па вясне талая вада, дык залье ўсё наваколле. Тады незведзеныя стагі на лугах стаяць па шапкі ў вадзе, і кусты ўздоўж ракі таксама, ды і ў хатах у вёсцы вада ледзь не да падваконнікаў. За мастом павярнулі на цалік да дзямкоўскага лесу. Там, у балотах, стагі. Зараз, як усё скавана марозам, сама раз іх забраць адтуль. Ішлі і баяліся, што снежная скарынка парэжа ногі каню, тады бяда. Але пакуль абыходзілася. Тым часам ужо добра развіднела, далекаватая палоска лесу, яшчэ паўгадзіны таму чорная, зараз ружавела на фоне снежнай сінечы. З-за лесу павольна падымаўся велізарны чырвоны дыск сонца. Ішлі не спяшаючыся. Яўхім усё цягнуў каня за аброць, Міхей па-ранейшаму піхаў сані. У пачатку вайны пад Віцебскам ён трапіў у акружэнне. Як Міхею ўдалося дайсці да сваёй вёскі, цяпер ён і сам не сказаў бы. Хаваўся ад немцаў у адрыне, а калі пайшлі чуткі, што ў лясах з'явіліся партызаны, рушыў да іх. Ваяваў, параніла. І вось зараз Міхей адзін з 3 гуднянскіх мужчын, якім трэба адраджаць вёску, адбудоўваць калгас. Разам з Яўхімам і Мікалаем ён ідзе ў дзямкоўскія балоты, каб прывезці сена, якое накасілі летам. Воз склалі хутка, працавалі ахвотна, разагрэліся, твары чырвоныя, пара вакол клубамі. Сена падавалі Міхей і Яўхім. Мікалай быў наверсе і складываў яго. Вось і добра. Управіліся. Ой, ты, Мікалай, са сваёй ногой заставайся там. Ну не разумею, чаму моя дзеравяшка так перашкаджае вам, а? Думаеце, калі я з дрэвам, дык вось ужо і ні шэлега не варты? А мабыць, вы мяне старшынёй абралі, таму што пашкадавалі, інвалід. Не. Я яшчэ месяц-два гэтай дзеравяшкай пакалю зямлю, дык так налаўчуся скакаць, што мяне ніхто б у ногі не дагоніць. Не трэба мяне шкадаваць, жывы я, жывы, да яшчэ ў сіле. Нам ёсць каго шкадаваць. Дветак, Кацярыну. Міхей, пераймай! Ну ты і калючы. Ты ніхто цябе не шкадуе. Хіба калі трошкі, а ты сапраўды акрэпні, хай як след зажыве, тады хоць танцуй. Коня шкадуеш? Шкадуй. Яно можа і так. Толькі каго шкадаваць? Чалавека ці жывёліну? Дык воўк яе рэж. Будзем мы, будзем всё. Ай, ну хопіць вам. Ну, вы что? Я так мяркую. Вось вывезем сена, ды дні праз 2-3 у лес выправімся. Пакуль трымаецца снег, будзем траляваць бярвенне. Трэба будавацца. Ну, не чакаць жа, калі мужчыны вернуцца з фронту. Прыйдуць, могуць спытаць, маўляў, чым вы тут займаліся, пакуль мы ваявалі? А мы не сядзім, склаўшы рукі. Нешта ж робім. Але робім. Спытаюць, знойдзем, што адказаць. На вуліцы ж ніхто не жыве. Землянкі зладзілі.
Я за гэта, што пацікавіцца, чым займаліся, не вельмі баюся. Мне трывожыць іншае. Што скажу ім, калі спытаюць, чаму гэтая варажына Стас всю вайну тут як хацеў, так і хадзіў? Ну, я ж тут партызаніў. Я за ім амаль 3 гады паляваў. А ўсё марна. Не раз перасякаліся нашы сцежкі, а выніку аніякага. Аднойчы в дзямках мог яго прыціснуць, але ён выслізнуў, як вуш з-пад вілаў. Уцёк! Ён тады на ўскрайняй вёскі у хаце самагонку з дружкамі піў. Мы наляцелі, пакуль туды і сюды. Дык Стас і сышоў за раку. Ось далажы каму пра гэта. Скажуць, які ж ты ваяка, калі нават п'янага паліцая не змог взяць. А наогул, сапраўды могуць спытаць, што вы тут рабілі, пакуль мы ваявалі? Яно так. Зараз, конечно ж, трэба думаць, як будавацца. Навозім дрэва, одну хату поставім, другую. Глядзіш, паступова жыццё наладзіцца. А тыя, хто немцу служыў, да ацалеў, атрымаюць сваё. І іх памочнікі таксама. А іх родныя? Пра гэта мы ўжо гаварылі. Родныя прычым. Скажам, прычым той жа Іосіф. Была б ваша воля, вы б яго без суда і следства да стенкі паставілі. А я падумаў бы яшчэ. Я ж з ім з маладых гадоў знаўся. Некалі ён быў хлопец хоць куды, дружацкі, сірата. Зямлі ў яго бацькі было, як бабе сесці. І дзяўчына ў яго была прыгожая, з дзямкоў. Кахаліся яны. А вось трэба ж, з Марыяй сышоўся. Мабыць, апаіла яна яго нечым. Яму тады было далёка за 40, а ёй, здаецца, так пад 30. Ды і хлопец у Марыі быў, рабацяжчы, Матвей. Словом, калі падумаць, дык ва ўсіх іх жыццё неяк не так пайшло. Хто ў чым вінаваты, у мяне адказу няма. Ды не суддзя я ім. Памятаю, быў там у дзямках нехта Аўдзей Юхнавец. Аднойчы, пакуль мы з Іосіфам у вырывончыка свіран ладзілі, дык Аўдзей звёў Іосіфову прыгажоню. Людзі іх у снапах заспелі. Іосіф, як даведаўся пра гэта, вельмі пакутваў. Памятаю, калі Аўдзей вёз яе пад вянец, дык Іосіф перад канём на дарозе бервяном лёг. Значыць, была ў яго душа. Была. Не трэба пра ўсё згарача радзіць. Была душа. Ды ўся выйшла. Я думаю, яшчэ будзе час ва ўсім разабрацца. Вайна столькі ўсяго нарабіла, столькі лёсаў паламала, знявечыла. Тут дзядзька праўда кажа, не трэба гарачыцца. Ва ўсім яснасць патрэбна. З часам усё адстаіцца, каламуць асядзе. Але ўсё ж я разумею так. Калі Іосіф па закону не вінаваты, то як Стасаў бацька увесь у дзярме. Людзі жывуць па сваіх законах, па сумленні. Чалавечыя законы вякамі складаюцца. Па іх нашы продкі жылі. Па іх і мы жыць павінны, і дзеці нашыя. А як жа і наш? О, мудра, Мікалай, мудра. Хаця я ў такім тваім разуменні жыцця не вельмі разбіраюся. Але паслухаеш цябе, выходзіць, так яно і ёсць. Жыві, як людзі, і ўсё гэтым сказана. Толькі лёгка сказаць, жыві. Я пабаяўся б іншых вучыць. Як сваё вспомніш, дык думаеш, такога права ў цябе няма. Яшчэ б.
Здаралася, і людзей крыўдзіў, хоць яны мяне крыўдзілі. Канешне, калі не са зла крыўдзіў, а па дурасці – гэта адно. А вось калі са зла… Бывала, в маладосці паб'ешся з кім з-за дзяўчыны, то гэта яшчэ нічога. А вось як каго ні за што абрэшаш, быццам сабака, гэта ўжо іншае. Бывала… Ды ці мала што. Яснасць кажаш, прыйдзе час, кажаш. Часам і я так думаю, а часам інакш. Чаму? Да я ўжо стары, мне чакаць няма калі. Мой дзень, век, мне сёння ўсё зразумець патрэбна. І не магу, ды і не хачу зараз узяць проста так, выцягнуць са свайго жыцця Іосіфа, нібы стрэмку з пальца. Выцягнуў і забыўся. А калі ён у мяне глыбока ў душы сядзіць, тады як? Калі Іосіф употай дапамагаў сыну і гэта адкрыецца, адно. Калі не, то і суда няма. Што ён, стары, мог з ім зрабіць? П'янага задушыць? Дык жа сын. Грэх. Хто дакладна ведае, ёсць той свет ці не? Уяві, што ёсць. З якой душой тады, скажам, Іосіфу туды ісці? З душой сына губца? Не, хлопец, нельга згарача секчы, нельга. Вось, скажам, неўзабаве я пайду туды, куды сышло большасць людзей, якія калісьці жылі да зямлі. І мне не ўсё роўна, якім я туды з'яўлюся. Не ўсё роўна, і як вы тут жыць будзеце без мяне. Як будзе жыць Катя, яе дзіця, а яно народзіцца. І мне хочацца, каб тое дзіця вучылася хадзіць не ў землянцы, а ў хаце, па светлых цёплых маснічынах, якія, я спадзяюся, яшчэ паспею пакласці. Мне хочацца, каб дзіця гэтае на сонейка глядзела праз тыя вокны, якія я пастаўлю. Мне хочацца ведаць, якому Іосіфу ў маладосці я падаваў руку. Такому, як Стас, ці іншаму. Сапраўды, асудзіць лёгка. Зразумець, разабрацца цяжка. Дядька, да выберемся мы з зямлянак, выберемся. А ты не перабівай. Слухай, што старэйшыя кажуць. Я думаю так, калі ў чалавека ёсць зло, дык ты яго як не хавай, рана ці позна яно пакажацца. Злыя мы зараз нейкія сталі. А чаму? Каб хто спытаў, а я адкажу. Перажылі шмат. Душы нашы заледзянелі, яшчэ не адталі. А чаму? Ды таму, што ў гэтым жыцці нас яшчэ мала што грэе. А наогул я пакуль ведаю адно, што нельга жыць са злом у сэрцы. Рана ці позна яно не вытрымае, лопне. Але ёсць крыўда і ёсць зло. Крыўда паступова знікае, сціраецца з памяці, хіба што яшчэ нейкі час застаецца шкадаванне, што так было. А вось зло патрабуе іншага сыходу. Яно сляпое, яно чалавека нават за самую маленькую крыўду штурхае да помсты, расплаты. Толькі да якой? За што? Скажем, я лічу, што хтосьці вінавата ў чымсьці, настойваю на сваім, і ніхто мяне не можа пераканаць у адваротным. А калі чалавек ні ў чым не вінаваты, вось што страшна. Маё нежаданне зразумець гэта. Ты неяк дзіўна разважаеш, дядька Яўхім. Так можна дагаварыцца да таго, што трэба любога гада апраўдаць. То ты на Іосіфа, то ты за Іосіфа. Я за праўду. А вось якая яна, калі пра Іосіфа казаць, так і не вызначыў.
У жыцці столькі ўсяго пераплецена, што не так проста расплесці. Яўхім змоўк, увабраў галаву ў плечы, прыкрыўся ад ветру. Але і цяпер нічога пэўнага для сябе ў адносінах да Іосіфа не вырашыў. Быццам і абараняе яго, быццам і не. І такія яго разважанні прымусілі Міхея і Мікалая засумнявацца, ці сапраўды з Іосіфам усё так проста, як яны думаюць. Пасля таго, як немцы спалілі вёску, Іосіфу не было тут жыцця. А ён жа ў Гудзе нарадзіўся і вырас. Тут пакахаў, ажаніўся, дзіця займеў і жыў, як усе людзі, пакуль не пачалася вайна. Праўда, ажаніўся не з той, якую кахаў, і, як падазрае, гадаваў чужое дзіця. Са Стасавым нараджэннем неяк дзіўна атрымалася. Іосіф з Марыяй толькі пачалі жыць як муж з жонкай, а ў яе адразу жывот азначыўся. І тады ў яго закралася сумненне, ці не Мацвеева жанчына Марыя, ці не ён, Іосіф, украў яе ў Мацвея. Хоць як украў. Разлучылі Марыю і Мацвея яго бацькі, стараверы, а Іосіф тады быў адзін. Даўно, шмат гадоў адзін, з таго часу, як яго дзяўчына Тэкля, якую кахаў, здрадзіла яму. Аднойчы жанчыны заспелі яе ў снапах з іншым хлопцам. Сам не свой быў Іосіф. Па вёсках кідаўся, на гулянкі хадзіў, на дзяўчат заглядаўся. Чым жа Тэкля лепшая за іх, што да яго сэрца так прыкіпела, не адарваць. Без яе свет стаў немілы, без яе не было Іосіфу жыцця. І так доўгіх гадоў 20, пакуль аднойчы не сустрэўся на вячорках з Марыяй. Правёў раз, другі, рукамі шыю абвіла, ласкавыя словы ў вушы прашаптала. А неўзабаве сышліся яны з Марыяй. Сын нарадзіўся не так, як мае быць, не праз 9 месяцаў іх жыцця, як мужа з жонкай, а праз 6. Свякроў крычала: «Неданошанае дзіця, зматчанай галадухі, слабы хлопчык, хоць бы выжыў». Ды не галадалі яны, было што есці. І не слабы хлопчык быў, волат. Бабулька Фёкла, што бабіла, так і сказала: волата вынасіла. Свякроў злосна зіркнула на яе: «Шмат бачыш, глядзі, слепнеш, слабое дзіця, невыначанае, раней, чым трэба, на свет з'явілася». Затым павяла Фёклу ў кладоўку, а потым за дзверы выправадзіла, чамусьці пальцам пагразіла. Роздум быў цяжкі.
толькі аднаму яму вядомы. Нікому аб сваіх сумненнях не казаў. Дзіця ёсць дзіця. Прыняў яго, як і належыць бацьку. Думаў, а калі і не яго, дык у чым яно вінавата? Сама Марыя памерла, калі лічыць па гадах, вельмі рана, у 35. З тых часоў шмат вады сплыло ў рацэ, многае змянілася ў жыцці, рознае адбылося. Іосіф і ў калгас уступіў не апошнім з гуднянцаў, і, здаралася, да ўдоў тутэйшых прыглядаўся. А як жа аднаму весці гаспадарку? І з людзьмі, здаецца, ладзіў, з тым-сім сябраваў, але ніколі нікому і слова благога пра Марыю не сказаў. Тым больш аб сваіх сумненнях і здагадках наконт бацькоўства Стаса. Падняў хлопца, выгадаваў, чалавекам хацеў бачыць. Часта, гледзячы на фатаграфіі ў рамцы на сцяне, дзе яны разам з Марыяй, Іосіф думаў, што разам яны толькі і былі на фота. Вось, Марыйка, не слухала ты мяне, а дарэмна. Быццам я і не быў бацькам твайго дзіцяці, а так твой парабак. Ці мой, ці не мой Стас, судзіць не мне. Я сябе дакараю за тое, што жыццё сваё табе ў рукі сунуў. І за тое, што аддаў Стаса тваім бацькам. Ты яшчэ ў тым узросце, калі душа дзіцячая, ляпі, як з гліны, што хочаш. Вось яны і вылепілі. Самі людзей не любілі і яго гэтаму вучылі. І як не стараўся потым я растлумачыць яму, што так нельга, гэтак нельга, нічога ў мяне не атрымалася. Вось ён з фронту прыйшоў. Многія вярнуліся. Хто в акружэнні аказаўся, хто паранены быў, а хто і ў палон трапіў і нейкім чынам адтуль вырваўся. А хлопцы ж потым у партызаны ішлі, з немцамі ваявалі. А Стас не, у паліцыю. Гэтым самым ён мяне на ўсё астатняе жыццё нібы да ганебнага слупаць векамі прыбіў. Як можна з гэтай ганьбай жыць? Бацька, паліцая. А вось неяк жыву. Цябе перажыў. А цяпер, можа, і Стаса перажыў. Хто ж яму даруе людскую кроў? А я жыву, хлеб жую. Вось пра хлеб успомніў. Жылі, усё сіпела, што хлеба табе мала. А хлеб жа ў хаце не пераводзіўся. Сабе заўсёды хапала. І да хлеба было. Але праўду кажуць, што не хлебам адзіным жыве чалавек. Эх, Марыя, Марыя, мы з табой вінаватыя, што са Стасам так выйшла. Людзі ад мяне адвярнуліся. Вось да чаго дайшло. Прабач, чужыя мы былі, чужыя. Соты раз кажу сабе і заўсёды пераконваюся, што не я табе не быў любы, не ты мне.
Выходит, во всем мы сами с тобой виноватые. Так жить нельга было. Але што казаць цяпер? Размаўляючы ў думках з Марыяй, Іосіф курыў самакрутку за самакруткай. У хаце было, як у смалакарні, кружылася галава. Ён павольна падняўся з месца, апрануў кажух і выйшаў на ганак. На імгненне вочы асляпіла бель. Іосіф прагна удыхнуў халоднае паветра і ўпершыню за шмат дзён выразна пачуў гукі вёскі. Галасы дзяцей каля ракі, трэск сухіх галінак старога бэзу на сваім агародзе, чэканне сарокі на плоце і глухі стук драўлянага вядра аб лёд, што нарос на калодзежным зрубе, які стаіць сярод вуліцы. Іосіф узяў драўляную лапату, пракапаў дарожку, схадзіў у хату па вядро. Дзіцячыя галасы, што нечакана зніклі, калі пачаў адкідваць снег, раптам пачуліся зноў, але цяпер ужо дзесьці недалёка за спінай. Іосіфу хацелася павярнуцца, паглядзець на дзетак, але ён чамусьці стрымаў сябе. Дастаўшы вады, пазіраючы, як вецер распырсквае кроплі на снег, наліў яе ў вядро. Галасы зноў заціхлі, быццам абарваліся. Іосіф накіраваўся да хаты, стараючыся ісці спакойна, хоць адчуваў ззаду лёгкія хуткія крокі. Ён ужо ступіў на ганак, узяўся рукой за пякучую клямку, як побач з ім стукнуўся ў дзверы, разляцеўся на аскепкі кавалак лёду. Ад нечаканасці Іосіф здрыгануўся, павярнуўся, вырашыўшы, што дзеці хочуць пагуляць з ім. Затым нагнуўся, узяў кавалачак абледзянелага снегу, каб кінуць у адказ, але застыў на месцы. З-за плоту на яго з нянавісцю глядзелі дзве пары дзіцячых вачэй – Валік і Света. Іосіфа ўразіла, што дзеці, калі ён павярнуўся, не кінуліся бегчы, не сталі хавацца, а Валік нават падняў ладны кавалак лёду. Іосіф стаяў моўчкі, чакаючы, што будзе далей. Здаецца, тады ні адна жылка не тарганулася на яго твары. Тым часам Валік, прыжмурыўшы левае вока, ужо цэліў яму прама ў твар. Рука, у якой хлопчык сціскаў лядзяш, павольна падымалася. І калі здавалася, што лядзяш ужо вырвецца з маленькай рукі, паляціць у Іосіфа, ён пачуў жаночы голас. Што ж ты робіш? Дзядуля табе цацка, ці што? Ай, як табе не сорамна? І хто толькі такому цябе навучыў, а? Далей Іосіф не слухаў. Павярнуўся, адчыніў дзверы, пайшоў у сенцы. Ён не хацеў сустракацца з Кацяй. Ён наогул баяўся, што калі-небудзь іх погляды могуць сустрэцца. У тую ноч Іосіф так і не звёў вачэй. У тую ноч ён і вырашыў сысці з вёскі. Катя Грудніцкая, якой мужчыны першай у вёсцы збіраліся паставіць хату, стала жыць у гудзе з Пятром Жураўцом незадоўга да вайны. Родам яна была з суседняй вёскі Заброддзе, дзе ён яе і сасватаў.
Але нядоўгім было іхняе шчасце. Пачалася вайна. Разам з усімі, чый узрост трапляў пад мабілізацыю, пайшлі на фронт суседзі Пятро і Стас. А там на доўгія 4 гады разышліся іх сцежкі-дарожкі. Сустрэліся Пятро і Стас, калі нашы вызвалілі раён. Тады камандаванне часці адпусціла Пятра адведаць родных. Прыйшоў ён у Гуду ў канцы ліпеня. І верыла, і не верыла Каця свайму шчасцю. Быццам прадчувала, што будзе яно нядоўгім, ні на крок не адпускала ад сябе Пятра. А ён пайшоў у лес высачыць віпрука. Гуднянцы, якім пашчасціла застацца ў жывых, галадалі. Пайшоў, ды там і застаўся. У вылазах, глухім забалочаным месцы, калі Пятро, пахадзіўшы па лесе, прысеў адпачыць, на яго нечакана выйшаў беглы Стас з сябруком-паліцаем. Пятро нават не паспеў зняць з пляча вінтоўку. Зараз Катя жыла адна, чакаючы, калі ў яе народзіцца дзіця. З вёскі Іосіф сыходзіў цёмначы. Не хацеў, каб хто бачыў яго. Галоўнае, далей ад гэтых людзей, якія яго не прымаюць, не жадаюць зразумець, пагарджаюць ім. Далей гэта куды? Ды хоць бы ў горад. Там можна знайсці якую працу. Ёсць праца, будзе жытло. Перажыву зіму, зарабляючы на таварнай станцыі. А калі стане цёпла, можна будзе сысці куды-небудзь далей ад людзей. Куды? Ды хоць у якую глухамань у лесе. Лепш, калі гэта будзе каля ракі. Збудую куранёк. Рукі яшчэ дужыя, сякеру трымаць не развучыліся, сіла пакуль ёсць. Адзінота ўдалечыні ад людзей і будзе мне пазбаўленнем ад пакут. Але што гэта я? Пара збірацца? Калі ўжо вырашыў, то няма чаго адступаць. Збіраўся Іосіф нядоўга. Паклаў у палатняны мяшочак рюкзачок пару ніжняй бялізны, чэрствую лусту хлеба, жменю дробных цыбулін, закінуў шлейку за плячо, сунуў рукі ў кішэні кажуха, выйшаў у сенцы. Там спыніўся. А золата узяць? Вакол разруха, людзям есці няма чаго. Хіба да золата зараз? А золата ў яго было. Чырвонец царскай чаканкі. Некалі ў маладыя гады займеў, працуючы на багатых людзей. Не адзін год збіраў грошы, каб потым памяняць на гэтую манету. Думаў, ажанюся з Тэхлі спатрэбіцца. Не спатрэбілася.
Схаваў ад Марыі. Каб ведала, што ў мяне ёсць золата, адабрала б, аддала б бацьку. А мне сказала б, якая табе з яго карысць, а бацька ў справу пусціць. Вось я і бярог манету, не ведаючы, ці спатрэбіцца калі. Манету Іосіф з сабой не ўзяў. Навошта? Хай па-ранейшаму ляжыць у тайніку, у запечку, ці мала што. Выйшаў на ганак, зачыніў дзверы на зашчапку. Снег, снег мяце. Хай дзверы будуць зачынены з двара. Хай у хаце захаваецца цяпло. Можа, яно яшчэ каго сагрэе. Людзі ўбачаць, што я знік, зойдуць у хату. Хай жывуць. Іосіф ішоў па заснежанай вуліцы, не азіраючыся. Ведаў, што снег паступова замятае сляды. Нічога, я яшчэ не зломак. На кавалах хлеба зараблю, сыдуся з новымі людзьмі. Цяжка без людзей. Пабуду там, дзе мяне ніхто не ведае. А потым у лес. Вёску ён мінуў хутка, каля дамбы спыніўся. Доўга глядзеў на коміны спаленых хат, на занесены снегам пляц, што застаўся ад гуды, на сваю цёмную, адзінокую хату. Ён быў упэўнены, што развітваецца з гэтай зямлёй назаўсёды. Развітваецца з тым, што любіў, што столькі гадоў жыло ў яго душы. Ніхто з гуднянцаў спачатку не заўважыў, што Іосіф Кучынскі знік з вёскі. Мужчынам цяпер, калі вазілі сена, было не да яго, і ў жанчын турбот хапала, набліжаецца вясна. А да сваіх клопатаў зараз дадаваліся агульныя, калгасныя. І ўсё ж аднойчы, калі прывезлі з лугавін апошні воз сена, зноў нядобрым словам успомнілі пра Іосіфа і Стаса. Але раптам азвалася Каця. А стары пры чым? Мы тут яго душу палошчым, а яго нешта даўно не відаць. І дым з яго коміна не ідзе, і дарожка ад ганка не пратаптаная. А можа, ён акалеў ужо? Прыкусі язык. Не сабака ж. Можа, прыхварэў. Можа, зараз і яму патрэбна дапамога. Ну так ідзі. Ідзі, дзядзька Яўхім, дапамажы. Паглядзі, як ён там. Ды і вады ему падай, каб ён смалы напіўся. І пайду, Міхейка, пайду. А як жа? Дядька Яўхім, а можа я... Сам. Ой. Катя,
Катя, что с тобой? Ты... Нічого. Дитя дає об себе знать. Б'є ўжо. Ну, дякуй Богу. Чакаць будем. Тым часам Яўхім падышоў да агарода Іосіфа, спрытна пералез паміж жэрдкамі, праходзячы каля старога куста бэзу, зачапіў яго плячом. Не звяртаючы на гэта ўвагі, падняўся на ганак. Крыху пастаяў. Тут защапка, але я зайду. Ён рашуча адкінуў зашчапку, знік у сенцах. Усе замерлі, чакаючы, што ж будзе далей, не адводзілі вачэй ад дзвярэй. Яўхім выйшаў з хаты хвіліны праз 2, хутка накіраваўся назад тым жа шляхам. І калі ўсе ўжо стаміліся чакаць, крыкнуў здалёку: Кацярына, няма яго? Няма. Іосіф Кучынскі стаў працаваць у горадзе на чыгуначнай станцыі грузчыкам. Яму, як і астатнім, нават выдзелілі жытло, катушок на вугальным складзе. Можа, з-за яго сталага веку ім тут ніхто не цікавіўся, не пытаўся, адкуль ён, ці ёсць роднае, чым займаецца. Да і працы тут хапала. На станцыю кожны дзень з усёй краіны прыбывалі эшалоны. Значыць, не сёння-заўтра ліхі час скончыцца. У нас цяпер сіла вялікая. Краіна працуе не толькі на вайну. І як бы там ні было, жыццё паступова адродзіцца. А вось ці будзе мне у ім месца? Час ад часу Іосіфа вабіла на рынак. Там жа шмат вясковага люду. Хацелася пахадзіць сярод яго, пачуць вясковую гаворку, ад якой паступова адвыкаў. У горадзе усе размаўляюць па-гарадскому. Таксама калі-нікалі меў патрэбу купіць што з ежы, а на рынку яе хапала. Было б толькі за што купіць, ці на што выменяць. Звычайна ён спыняўся каля сялян, прыглядаўся да іх. Калі які селянін заўважаў яго і пытаў, што хоча набыць, адказваў шчыра, што прыйшоў не за пакупкамі, а каб пабачыць вясковых людзей, пацікавіцца, як там у вёсках. Маўляў, сам я вясковы, даўно адтуль, дык цікава. Вяскоўцы ахвотна ўступалі ў гаворку, спачувалі Іосіфу, што ён зараз не дома, не ў вёсцы. Казалі, што як там не цяжка, а ўсё ж лягчэй, чым у горадзе. Свой харч, гаспадарка. Можа быць, вясной, калі пачнецца сяўба, вярнуся, каб калгасу дапамагчы. А зараз мне там няма чаго рабіць. Ды адзін я. У такія хвіліны Іосіф забываў, што збіраецца назаўсёды сысці ад людзей. Ён думаў, што вясной вернецца дадому, у пасяўную гудзе кожныя рукі будуць на асаблівым рахунку. І тады для яго быццам пераставала існаваць асабістае жыццё, мінулае. Яно ўяўлялася як кашмарны сон, ды і ўсё, што цяпер адбывалася з Іосіфам, здавалася яму нейкім несапраўдным.
Але жыццё, у якім ён знаходзіўся, было самым, што не ёсць рэальным. І ён вяртаўся ў яго адразу ж, калі хто з мужчын пытаўся пра што-небудзь практычнае. Маўляў, а што ў цябе можна выменяць на сала, бохан хлеба, яйкі. Іосіф адказваў, што прыйшоў сюды проста так. Яму давалі зразумець, што проста так, тут няма чаго рабіць. Ён сыходзіў прэч. Былі на рынку і такія, хто ўмеў нажывацца на чужым горы. І, здаецца, сярод іх усё больш гарадскія жанчыны, хоць трапляліся і здаровыя мужчыны, якія чамусьці зараз не былі на фронце. Гэтыя звычайна хапалі ўсё, што толькі траплялася пад руку, падманвалі прасцякоў. Іосіф бачыў, як часам такой жанчыне або мужчыну чалавек аддаваў за кавалак хлеба залаты пярсцёнак, цёплую вопратку, дыхтоўныя боты. Аднойчы, калі Іосіф хадзіў па рынку і прыглядаўся, чтоб купіць паесці, яго спыніў мужчына гадоў 40, тузануў за рукаў кажуха. А ну, пачакай. О, бяру. Вочы прыжмураныя, бегаюць па баках, твар як маска, нічога не выражае. Мужчына быў апрануты ў добры кажух, у валёнках, на галаве шапка з зайца. Навошта табе кажух? У цябе ж свой нядрэнны. Ды мой не на твае плечы. Я худы, а ты кругленькі і вышэйшы за мяне. А твоя якая справа? Ты ж жерці хочаш? Зараз ад ветру скапыціцца. А не, ідзі сваёй дарогай і не выглядвай, што ў каго сцягнуць. Я давно за табой назіраю. Глытаеш сліну. Не хочаш? Дык тэпай адсюль і вочы не мазоль сваім кажухом. А што дасі? Што дасі? Ну, што дасі? Добры кавалак каніны, хлеба, ну. Вельмі танна за такі кажух. Ён амаль новы, перад самай вайной шыў. Яму зносу няма, і цёпла ў ім, як на печы. Ну, не хочаш кажух? Давай пярсцёнак, калі ёсць. Тыдзень жыць будзеш. Не, з табой справы ў нас не будзе. Людзі на самой справе з голаду ад ветру хістаюцца, а ён... Ты што, адваяваўся? Ходзіш тут. А каніна ў цябе не дохлая? Што? Ды я зараз міліцыянера свісту. Ён табе пакажа, хто адваяваўся, а хто не. Ды хто ты такі? Хто? Тэпай, дзядзька, адсюль, пакуль цэлы. Зразумеў? Да ты сам, можа, з каго гэты кажух садраў. І намогул трэба было б цябе патрэсці, паглядзець, што ты за фрукт, чым у акупацыю займаўся. Можа, у паліцыі быў, а? Ды ідзі ты! Іосіф зразумеў, што могуць быць непрыемнасці, калі гэты мяняла пакліча міліцыю. Павярнуўся і моўчкі пайшоў.
Калі Іосиф вярнуўся на станцыю, заўважыў, што там нешта здарылася. Здаецца, тут як ніколі было шматлюдна. На бліжэйшых путях стаялі і нецярпліва пыхкалі парай два воінскія эшалоны. Адзін з іх накіроўваўся на захад, другі на ўсход. Каля эшалона, што ішоў на ўсход, бегалі вайскоўцы. Хтосьці нёс у кацялку кіпень, нехта ахрыплым голасам падаваў нейкія каманды, хтосьці іграў на гармоніку. Іосиф праціснуўся бліжэй да гэтага цягніка і ўбачыў сярод натоўпу двух у вайсковай форме. Яны стаялі, абняўшыся, твараў не было бачна, пагоны выдавалі лейтэнант і радавы. Хтосьці побач з Іосифам пытаўся, што здарылася. Нейкая пажылая жанчына не адводзіла вачэй ад гэтых двух воінаў. Ваня! Братка! Братка! Оказывается, ёсць нешта на свеце. Родныя браты сустрэліся. Той, што афіцэр на фронт, а той, што салдацік дадому. Адзін скалечаны з вайны вяртаецца, а другі, можа, на смерць едзе. Вось і перасякліся шляхі братоў. Выратуй іх, Господі. Як? Адкуль мне ведаць? Напэўна, звыш ім было прызначана сустрэцца. Іосиф праціснуўся ў натоўпе бліжэй да братоў і спыніўся утрапёны. Упершыню за вайну ён стаў сведкам чалавечага шчасця, дакладней яго ўспышкі. З'явілася нібы іскрынка у непрагляднай цемры, азарылася, на імгненне дыхнула цяплом, каб людзі ўспомнілі, што ёсць яно, счастье. Кому кислые огурки, кислая капусточка, кому кислая... Есть кипень! Кому кипень? Кипень есть! Кому кислые огурки? Комбат выкликает. Кому вареная бульбочка, бульбочка вареная. Все нормально. Нормально. Санитарный пришел. Тяжко пораненым встретила волку. Стань уперши. Сыночек, а моего Петеньки Зубовича не было. С капустой смачные На момант Іосифу па-сапраўднаму стала добра, нават радасна. Ён раптам паверыў у дабро, у тое, што як бы цяжка не было, а лёс усё роўна выведзе цябе да людзей, туды, дзе разуменне і спачуванне. Іосиф ізноў ірвануўся наперад, некага штурхануў локцямі, сяк так праціснуўся бліжэй да братоў. Яму трэба было дакрануцца да цяпла чалавечага шчасця, калі свайго ўжо няма. Паравоз, які накіроўваўся на ўсход, раптам запыхкаў клубамі пары. Іосиф паспешліва зірнуў на твары братоў і ледзь не адшаснуўся. Твар таго брата, які вяртаўся з фронту, быў парэзаны цяжкімі ліловымі рубцамі. Паравоз запыхкаў часцей. Радавы рашуча адарваўся ад брата, ледзь утрымаўся на драўляным пратэзе. Але шчупленькі маладзенькі лейтэнанцік зноў прыпаў да яго, затросся на плячы. Ну як там маці? Маці добра. Ваня, добра. Здароўе як? Добра здароўе. А у бацькі? Бацька крыху хварэе. А малы Стёпка? Стёпка? Да Стёпка ў 3 клас ужо пайшоў, ну. А ты схуднеў. Ёсць крыху. Божа праведны. Зараз. Што вайна з людзьмі робіць? І які нелюдзь яе прыдумаў? За што на людзей такая кара? Пресвятая Богородица, ахіні гэтага хлопчыка,
своим святым амафором. Пресвятая Богородица, Богородица, Дева, радуйся. У чым Благодатная і Мария, перад Господь кім с можа тобой. быць вінаваты Благословен гэты малады, знявечаны вайной салдацік, як і тысячы такіх жа іншых, душ наших, скалечаных, Пресвятая параненых, Богородица, спаси, ды тых, храни нас, што склалі галовы спаси, помилуй. на вайне. Ён жа не Стас. Стас аб'явіўся той восеньскай ноччу. Асцярожна пастукаў у акенца. У Іосіфа тады адразу ж мільганула здагадка. Сын. Дрыготкімі рукамі ён адчыніў дзверы, упусціў яго ў хату, пасадзіў за стол, нічога не пытаўся, губляючыся ў здагадках і адганяючы прэч страшную думку. Дэзерцір. Все, бацька, адваяваўся я. Што? У акружэнне трапіў? Схавайся пакуль дома, затым у лес пойдзеш. Недзе там збіраюцца такія ж, як і ты, акружэнцы. Партызаны былі во все войны. Эх, бацька, ты не ведаеш, што вакол робіцца. Ты не бачыў, якая сіла прэ. Саветам конец. Ты што? То-то. А ты ў лес. Эх, вось былі б жывыя дзед з бабай, яны так бы не казалі. Яны прадаваліся, што галадранцам конец прыйшоў. Пакуль ты з Яўхімам на калгасныя сходы бегаў, ды заклікаў вяскоўцаў разам гаспадары, дык саветы у дзеда з бабай усё забралі, і зямлю, і хлеб, а потым саслалі кудысьці. І невядома, што з імі там здарылася. Хопіць, бацька. Цяпер мы яшчэ паглядзім, хто верх возьме. У гарнізон пайду. Перахрысціся. Ты што сабе ў галаву ўбіў? Я такой ганьбы не перажыву. Перажывеш. Всё перажывеш, што лёс пашлі. Мне, калі ўжо табе так хочацца ведаць, дарогі назад няма, ды і не трэба. Я для сябе даўно ўсё вырашыў. Так што прыкусі язык, стары. Гнілая ў цябе душа. Ткнеш пальцем, рассыпецца. Ну што ж, моя вина, моя. Так вінаваты я, што пабаяўся слухацца дзеда з бабай, калі яны цябе забіралі. Прарасло у табе іх злое насенне. Ты змоўкні ты, надакучыла. Жыві, як ведаеш. І пайшоў. Не змог утрымаць яго Іосіф. Не змог. Маці Божая себе рызу здымала, раба Божага салдаціка укрывала, хуткія кулі і вострыя мячы замаўляла. Каля яго лятайце, у яго не трапляйце, зберажы яго, Божа, ад кулі хуткай, ад шаблі вострай, ад агню, ад потопу, ад снарада,
зберажы, памілуй яго на многія лета. Маці Божая, накрый яго сваёй святой рызай, зберажы, памілуй на многія лета, дай яму зброю і святы хрэст. У дзяцінстве, пазней, ды і цяпер у вайну, Іосіф чуў шмат малітваў на розныя выпадкі жыцця, а гэтую чуў упершыню. З якіх часоў яна прыйшла? Хто прыставіў яе да гэтага часу? Калі? Ці толькі зараз яна з'явілася людзям? Ніхто не скажа. Малітва ашаламіла. Дай яму зброю і святы хрэст. Сэрцам было зразумела, як узвышаецца ратная справа і як яна узвялічвае таго, хто ідзе на бітву за сваю зямлю. Ва ўсім тым, што зараз бачыў і чуў Іосіф, адкрылася трагедыя лёсаў двух незнаёмых яму маладых людзей, адзін з якіх, напэўна, Стасаў аднагодак, а другі крыху маладзейшы. Узрушаны, ён нібы скінуў з сябе той гнятлівы груз, які насіў увесь гэты час. Дадому. Дадому. Праз 2 дні гуднянцы заўважылі над комінам хаты Іосіфа Кучынскага дымок. Першым яго заўважыў Яўхім. На канале «Культура» гучала другая частка радыёспектакля «І няма шляху чужога» па аднайменнай аповесці Уладзіміра Саламахі. Над запісам працавалі рэжысёр Олег Вінярскі, гукарэжысёр Валерый Беляеў, рэдактар Галіна Шаблінская, якая разам з Уладзімірам Саламахам інсцэніравала аповесць для радыё. Ролі выконвалі
ад аўтара народны артыст Беларусі Сергей Журавель. Іосиф Кучынскі, бацька паліцая, народны артыст Беларусі Арнольд Памазан. Яўхім Баравец, найстарэйшы жыхар вёскі Гуда, народны артыст СССР Геннадзь Аўсяннікаў. Міхей Міхасёў, былы партызан, народны артыст Беларусі Мікалай Кірычэнка. Мікалай Бязродны, былы франтавік, акцёр Андрэй Кавальчук. Стас Кучынскі, паліцай, акцёр Віктор Молчан. Катя Журавец, удава, заслужная артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова. Мужчына на рынку, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Мішчанчук. Жанчына на вакзале, народная артыстка Беларусі Марыя Захарэвіч. Малады лейтенант, акцёр Павел Терахаў. Малады салдат, акцёр Андрэй Каралевіч. У масавых сцэнах заняты артысты заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь акадэмічны хор Белтэлерадыёкампанія. Год запісу 2015. Радыётэатр. Лепшае. Шчырае прывітанне ўсім, хто слухае канал культуры і гатовы спрычыніцца да найноўшых радыётвораў. З вамі гукарэжысёр Аксана Пагодзіна, вядучы Уладзімір Трапянок. Шаноўныя, сёння мы скончым праслухоўванне спектакля «І няма шляху чужога». Вас чакае трэцяя частка, ну а дзве папярэднія шукайце на нашым сайце www.radiokультура.by. Колькі слоў пра пастаноўку паводле аднайменнай аповесці Уладзіміра Саламахі. Яе прэм'ера адбылася ў 2015 да 70-годдзя вялікай перамогі. Над запісам працавалі рэжысёр-пастаноўшчык Олег Вінярскі, гукарэжысёр Валерый Беляеў, рэдактар Галіна Шаблінская. Дзеючыя асобы і выканаўцы. Ад аўтара народны артыст Беларусі Сергей Журавель. Іосиф Кучынскі, бацька паліцая, народны артыст Беларусі Арнольд Памазан. Яўхім Баравец, найстарэйшы жыхар вёскі Гуда, народны артыст СССР Геннадзь Аўсяннікаў. Міхей Міхасёў, былы партызан, народны артыст Беларусі Мікалай Кірычэнка. Мікалай Бязродны, былы франтавік, акцёр Андрэй Кавальчук. Стас Кучынскі, паліцай, акцёр Віктор Молчан. Катя Журавец, удава, заслужная артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова. Міхал Калістратаў, мяняла, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Леонід Улашчанка. Марыя, жонка Іосифа Кучынскага, актрыса Ірына Рымарова. У масавых сцэнах заняты артысты заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь акадэмічны хор Белтэлерадыёкампаніі, а таксама студэнты Мінскага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэта Павел Ліпскі, Ягор Зубок, Артур Казлоўскі, Валерый Пачук. Музыку народнага артыста Беларусі кампазітара Дмітрыя Смольскага выканаў сімфанічны аркестр Белтэлерадыёкампаніі, дырыжор, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Валерый Сарока. Такім чынам, шаноўныя, слухаем трэцюю, заключную частку радыёспектакля «І няма шляху чужога». Яўхім Баравец на гэтай зямлі кораня не меў. І наогул ён не ведаў, ці ёсць дзе людзі з яго роду, ці няма іх. Быў ён, як тут казалі, з чужыны, прышлы. Але чужынцам яго не называлі, як звычайна бывае ў такіх выпадках. Яўхім з'явіўся ў Гудзе гадоў 50 таму, ды так і застаўся тут. Прыжыўся, полюбіў гэты край, людзей, абзавёўся сям'ёй. Яўхім быў сірата, бацькоў сваіх не ведаў. Ён добра памятаў усё, што было з ім гадоў з 5-6. Менавіта ў такім узросце нейкая бабуля аддала яго ў павадыры старцам. Яўхім не ведаў, што гэта была за старая, і як называлася вёска, і што адбылося з ім да таго часу. Ён мог толькі уяўляць. Была гэта родная бабуля або нейкая чужая, да якой ён невядома як і калі трапіў.
Рана памерлі бацькі, падкідыш. Ніхто яму пра яго нічога не казаў. Адно разумеў. Выходзіць, яго гаротніца падгадавала. А потым, зразумеўшы, што далей ёй хлопчыка не пракарміць, аддала на чужы кавалак хлеба, мяркуючы, што такім чынам вырутае дзіця. Помніць, аддаючы старцам, заплакала. Затым пацалавала яго ў лобік, перахрысціла, а потым доўга стаяла на дарозе, пазіраючы, як ён ідзе ўсё далей і далей ад вёскі. А ён азіраўся, не разумеючы, што з ім адбылося, чаму яму трэба ісці паперадзе гэтых чужых старцаў з торбамі на плячах. Але як бы там ні было, выжыў Яўхім сярод чужых людзей. Нямала пабачыў у жыцці і з маладых гадоў засвоіў, што аднаму чалавеку нельга быць на гэтым свеце. Ён ведаў сваё імя, Яўхімушка, так яго звалі старцы. Ведаў і як па бацьку Міхайлавіч. Але не ведаў, сапраўды так ці не. Старцаў ён помніў, ніколі не крыўдзілі, засцерагалі яго ад нягод, а іх было нямала, аддавалі лепшы кавалак хлеба, накрывалі ў холад сваім адзеннем. Аднойчы, калі пасля некалькіх гадоў блуканняў спыніліся ў адным прытулку, старцы аддалі яго ў работнікі нейкаму багатаму мужику, сказаўшы, што ён ужо вялікі і пара яму выбівацца ў людзі. Пазней, праз шмат гадоў, калі Яўхім успамінаў час сваіх вандровак, перад вачыма нібы наяве ўзнікалі трое змардаваных жыццёвым цяжарам старцаў з доўгімі белымі бародамі. І прыйдзе той дзень непакаяння, дзень судны, самоты журбы, люд грэшны, пакутны. Яны былі надзелены вялікім чалавечым дарам, людзьмі быць. А ён жа далёка не кожнаму дадзены. А можа, гэта і не дар, а жыццёвы набытак бедалаг, іх своеасаблівая мудрасць. Сам Яўхім, як лічыў, такім дарам не валодаў. Здаралася і нярэдка крыўдзіў людзей. Злаваў на Іосіфа, часта пагарджаў ім, бацька-здрадніка. Ну, вядома, Іосіф тут стаяў асобна, свой жа, з адной вёскі. Некалі нават сябравалі, некалі разам пралілі нямала поту на палях і лугах. Хаты людзям ставілі, абодва някепскія цеслі. Было нават з адной міскі сёрбалі на сяўбе, сенакосе, жніве. Так што я хоць і чужы яму, а многім з ім звязаны. Жыццё такое, што без людзей па зямлі і кроку не ступіш. І тады, калі Іосіф сышоў з вёскі, сышоў такі бездапаможны, стары, да яшчэ сярод зімы, Яўхім сумеўся. Навошта? Калі Іосіф і дажыве ў адзіноце да вясны, не ўпадзе, напэўна, па брыдзе па свеце прасіць міласціну. Іншага выйсця ў яго няма. Таксама часта ўспамінаў, як разам з Іосіфам праводзілі сыноў на вайну. Яўхім Нікадзіма і Івана, Іосіф Стаса. Яўхімавы сыны былі падобныя на бацьку, такія ж высокія, цёмнавалосыя, моцныя. Былі яны ў яго познія. Марфа чамусьці доўга не магла зацяжарыць,
Думалі, што ім прыйдзецца век дажываць у адзіноце, але яна амаль у 40 першынца нарадзіла, праз год другога. Яўхіму тады было 50. Але праводзячы сыноў на вайну, як толькі мінулі мост за вёскай, спыніўся Яўхім і сыноў спыніў. Паглядзеў на Гуду, опусціўся на калені, перахрысціў сыноў. Хай не кране вас Никодим и Иван, куля. Нехай огонь и меч обыдут вас. Дети, благословляю вас на справу ратную. Так уже выпало на ваш век, что трэба ісці ратаваць зямлю, замест того, каб кідаць у яе зерне. І няма вам шляху назад без перамогі. Сыны слухалі бацьку моўчкі. Чулі гэта Іосіф і Стас. Ніхто не прамовіў і слова. І калі мужчыны зноў моўчкі пакрочылі па дарозе, Іосіф падышоў да Яўхіма. Уставай, Яўхімка. Навошта ты так пра сыноў? Так трэба, Іосіф. А як жа? Не перамогуць нашы дзеці ворага, дык і зямлі гэтай для іх не будзе, і нас з табой, бацькоў, не будзе. Яўхім устаў, але пайшоў не ў вёску, а ў райцэнтр прасіцца, каб узялі на вайну. Не ўзялі. Стары Іосіф з ім не пайшоў. Шмат разоў за вайну успамінаў Яўхім той дзень, калі праводзіў сваіх сыноў і гуднянскіх хлопцаў ды мужчын на фронт, і сваю размову з Іосіфам. Асабліва часта успамінаў Іосіфа, калі праз некаторы час пасля акупацыі ў вёсцы аб'явіўся яго Стас і неўзабаве надзеў павязку паліцая. І адразу ж пасля гэтага паміж Яўхімам і Іосіфам быццам хто правёў глыбокую баразну. Колькі Іосіф не спрабаваў пагаварыць з Яўхімам, усё ніяк не атрымлівалася. Яўхім паглядаў на яго пагардліва, і калі дзе-небудзь перасякаліся іх сцежкі, адварочваўся. А Стасу наогул пляваў услед. Аднойчы, будучы на падпітку, Стас схапіў Яўхіма за каўнер кашулі. Ну что, дядька Яўхім, давно я назираю за тобой. Здаецца мне, что ты вораг новой улады, а? Партызанскага хлеба захотелося. Отказывай! Ты на мяне лапы не распускай! Гляди, знойдутся люди, покоротить, зразумеў. Стас рвануў вінтоўку з пляча, ткнуў дула ў грудзі Яўхіму і, наліваючыся крывёй па-бычынаму выгнуўшы тоўстую шыю, клацнуў затворам. Ну, адыдзі! Калі яшчэ не паспрабаваў людской крыві, так адумайся, не позна. Прыйдзе час, усё табе адгукнецца. Всё, смаркаш! На шум з хаты выйшаў Іосіф, убачыў Стаса з вінтоўкай і Яўхіма, які аддаляўся па вуліцы, падбег да сына, павіс на руцэ. Стас, ты что?
Что это надумал, Стас? Иди прочь! Отойди! А то не погляжу, что батька оборонца знайшовся. Добре. Сьогодні я вас, дурню, помилую, бо свого розуму не уставишь. Живите. Поглядите, что вокруг робится. Добренько поглядите. Может, что-нибудь и зразумеете. Але еще раз здарится такое. Не чакайте литости. Отойди, старый дурень! Ён махнул рукой, нібы отсек. Памятаў Яўхім і тое, калі спалілі вёску. Ён, вярнуўшыся з лесу, убачыў папялішчы замест хат, чорныя коміны і бязгучна плакаў. Спрабаваў адшукаць сваю Марфушку, ды не знайшоў нават яе следу, як і многіх сваіх суседзяў і аднавяскоўцаў. Успамінаў, як з акружэння ў вёску вярнуўся паранены Міхей. Дядька Яўхім! Дядька Яўхім! Выйди! Кого там принесло? Жар! Ой, Михейка, ты? Я это... Ой, здорово. Я дядька Яўхім. Дядька Яўхім. Ну? Моя вина, что до фронту не пробился. Ай, ну что ты? Лай меня за это, але прэч не прогоняй. Ну. Куля подкосила. Только ведай, своей винтовки я не кинул. Скажи, где мне зараз шукать людей со зброей? Где? Люди, Михейка, яны ўсюды ёсць. А тых, што табе патрэбныя, я ведаю, дзе шукаць. Михейка, а маіх сыноў не бачыў? Не, дядька Яўхім, не бачыў. Нас яшчэ ў раёне разлучылі. Іх танкісты, а мяне ў пяхоту. І наогул раскідала наша кого куды. Быццам ветер развеяў. Можа, калі збяромся, калі жывыя будзем. Дай Божа. Праз некаторы час Яўхім праводзіў яго ў партызаны. Добра памятаў Яўхім, як пасля вызвалення вярнуўся з фронту Мікалай. Клыпаў на драўляным пратэзе па пустой спаленай вёсцы. Плакаў доўга, стагнаў. Ну, спокойно. Мужик, ну. Адвоевался, Микола. Дядька Яўхім, там адвоевался. А тут что? Ну, а тут сам бачиш. Ну. Бачу. Твои сыны як? Пакуль вестак не падаюць. Вось Михей, лічы, спачатку вайны тут. Гэта як? Ну, акружэнец ён. Партызаніў. Партызаніў? Так. Паранены ён прыйшоў. І цяпер кашляе.
грудзі прабіла. На ім віны няма. На іншых ёсць. На сыходзе зімы Яўхім, Мікалай і Міхей, управіўшыся з сенам, пачалі цягаць з лесу бярвенне, якое нарыхтавалі раней. Пілавалі па даўжыні хаты, адны на 7 крокаў, іншыя на 5. Такога памеру павінна быць хата. Большая каці з адным дзіцем пакуль не патрэбна. Ды і коні, хоць і запрэжаныя ў парку, больш доўгае бервяно не пацягнуць. Стаялі ясныя зацішныя дні. Ужо добра адчувалася вясна. Свежы ветрык прыносіў з лесу пахі хвоі і елкі. А дубы каля дамбы ўсё яшчэ былі чорнымі. На іх галінах суха трапятала леташняе лісце, якое так і не апала за зіму. Паступова спаўзла і наледь з вокнаў хаты Іосіфа Кучынскага. Іосіф, вярнуўшыся з горада, так і не адважыўся выйсці да людзей. Ён па-ранейшаму цураўся іх. Калі яму трэба было схадзіць да калодзежа па ваду або прынесці з-пад павеці дровы, спачатку глядзеў праз акенца на вуліцу, ці няма там каго. Днямі Іосіф сноўдаўся па хаце без справы, а бліжэй да вечара зноў сядаў каля акна, глядзеў на дарогу. Ён бачыў, як там каля левага берага ракі спачатку з'яўлялася чырвоная дуга, і яна нейкі час то апускалася ў нізінку, то падымалася над ёй, набліжалася. Затым раўнамерна пагойдвалася, паволі плыла над грэбнем дамбы. І вось ужо ў тым месцы, дзе яна падступала да вёскі, з-за насыпу паказваліся галовы коней. І нарэшце надыходзіў той час, калі добра былі бачны сані і бервяно на іх. За санямі, часам папіхваючы іх, ішлі мужчыны. Калі яны праходзілі паўз Іосіфаву хату, ён бачыў, што твары ў іх стомленыя, абветраныя. Часта менавіта тут, насупраць яго хаты, да саней падбягалі Валік і Светка. Побач з імі скакаў, заходзіўся ў радасным брэху руды калматы сабака. Потым, калі коні накіроўваліся да кацінага падворку, з зямлянкі выходзіла гаспадыня. Ступала яна, як заўважаў Іосіф, асцярожна. Было добра бачна, што жанчына цяжарная. Такі ж востры жывот быў некалі і ў маёй Марыі, калі яна хадзіла цяжарная з тасам. І ў Каці абавязкова будзе хлопчык. Вядома, хлопчык будзе падобны на Пятра. А як жа? Прыйдзе час і перасякуцца нашы з Кацяй сцежкі. І мне прыйдзецца усё ёй расказаць. Паспрабую ёй растлумачыць, што я ні ў чым перад ёй не вінаваты. І няхай яна сама вырашыць, хто я, злачынец ці не. І людзі няхай скажуць спакойна, памяркоўна, хто я такі. І перш за ўсё, усе мае аднавяскоўцы, Яўхім, Міхей, Мікола, няхай скажуць. Прыму ад іх любы
прысуд. Раздумуючы так, Іосиф кратком з-за фіранкі назіраў, як Яўхім і Міхей скочывалі бервяно з саней. Мікалай, накульгваючы, таптаўся крыху воддаль, каб не перашкаджаць. Іосиф глядзеў і зайздросціў. Яны разам. А яшчэ пазней, праз некалькі дзён, ён бачыў, як мільгаюць у руках мужчын сякеры, як з-пад іх ляцяць па баках трэскі. Уяўляў, як там, на пляцоўцы, зараз пахне смалой. І з якім жаданнем працуюць Яўхім, Міхей і Мікола. Тады нешта шчымліва салодкае падступала да сэрца, кружыла галаву. Здавалася, рукі пачыналі адчуваць тапарышча, яго адпаліраваную паверхню, цяпло дрэва. Рукам трэба была справа. Але ж не пойдзеш да іх сам, а яны не паклічуць. Час ішоў, міналі дні. Паступова рос зруб, вянец клаўся на вянец. З кожным днём усё вышэй і вышэй хадзіла па небе сонца. Усё далей і далей адсоўваўся шэры гарызонт. У пачатку красавіка вясна абудзілася па-сапраўднаму. Увесь сакавік снег яшчэ трымаўся, ночы былі халодныя, і зіма адыходзіла неахвотна. Вечарамі добра падмарожвала, здаралася, мароз мацнеў і пакрываў лёдам усё, што паспявала растаць за дзень. У красавіку ж неяк адразу змянілася наваколле, пасвятлела, палагодніла. Сонца стала ласкавым, пабеглі да ракі ручаі, вакол усё паплыло. Вецер хоць і гарэзнічаў, але ўжо не дыхаў тым холадам, які раней калоў твар, рукі. Заварушыліся, нібы абудзіліся ад сну галінкі вербалоззя ля дамбы, даверліва пацягнуліся да сонца. А неўзабаве прыляцелі шпакі, і некалькі дзён запар плылі ў нябеснай сіні ў дзямкоўскія балоты журавы. Сёння упершыню Яўхім вёў коней на вясновую зеляніну. Здаецца, коні адчувалі, што пасля цяжкай працы ім даюць волю. Яны стрыглі вушамі і, памахваючы хвастамі, лёгка ішлі па раскіслай дарозе. Яўхім любаваўся імі.
Змаглі дагледзець іх мужчыны. Сена хапіла да сённяшняга дня, і яшчэ трохі засталося. Вось і дамба. Яўхім паглядзеў на сонца. Цяпер яно не сляпіла, як раніцай. Было хоць і чырвонае, але быццам пацягнутае сіняватай плёнкай. Зеленавата-ружовае чыстае неба падказвала яму, што ўначы возьмецца марозік. Да ўсяго дрэвы каля дамбы пачарнелі, а днём жа, здаецца, былі апавіты нейкім ледзь прыкметным карычняватым святлом. Іх густа абляпілі гракі, яны няспынна крычалі, заглушаючы наваколле. Дубы кідалі на зямлю доўгія цені, месцамі перасыпаныя халоднымі бліскаўкамі расы. Павеяла халадком. Скажы ты, рацэ пора ўжо ачысціцца ад крых, а яны ўсё плывуць і плывуць, невядома адкуль. Але ой, вялікая зараз вада. Затапіла многія вёскі, якія стаяць каля ракі. Затапіла палі. Ох, вясна будзе цяжкая. А ў нас дамба ёсць. Нам лягчэй, чым іншым. Пацёпваючы плячамі, Яўхім спутаў коней, пусціў іх. Коні, скубануўшы рэдзенькую тут траўку, адарваліся ад яе, паскакалі бліжэй да кустоў, да ракі. Там трава была вышэйшая, гусцейшая. Ну, туды, дык туды. Яўхім яшчэ крыху пастаяў, павярнуўся і пайшоў да вёскі. Пад нагамі храбусцеў тоненькі, нібы павуцінка лядок. Дарога падмерзла, і мокрыя ногі ў растаптаных ботах пачыналі адчуваць холад. Адсюль з дамбы, якая стрымлівала ў сваёй падкове верлівую ваду, была добра бачна вёска. На фоне цёмна-сіняга неба у рудой плыні чарнатой адбіваліся слупы комінаў, за імі шэрыя нізкія насыпы зямлянак. Хата ж Іосіфа Кучынскага стаяла наводшыбе. О, глядзіце, як рана спаць кладзецца. Дыму з коміна не відаць. Можа, днём што вараць, калі мы справай занятыя? Хай вараць. Нам варыць няма чаго. Хіба што праз дзень-два шчаўя пойдзе, а там, можа, там грыб, ягад. Раптам нешта моцна штурхнула Яўхіма ў спіну, сарвала з галавы шапку, пакаціла яе па дарозе. У тое ж імгненне абпаліла шыю, перахапіла дыханне, здалося, пераламаўшы пасярэдзіне. Затым кінула на зямлю і, здзіраючы скуру з рук, пацягнула па нечым шурпатым, нібы рашпіль. А яшчэ праз імгненне ён пачуў выбухі. Паветра звінела. Яўхіму здавалася, што ў гэтым пранізлівым звоне, які прыцінае ўсё цела, ён чуе і ржанне коней. Яно то наплывае, то сплывае, і яго рэха губляецца недзе далёка-далёка. Праз нейкі час, хвіліна, дзве, тры, імгненне, гукі зніклі, і цяжкая гнятлівая цішыня прыціснула яго да халоднай зямлі, а хвалі гарачага спрэсаванага паветру апяклі твар, рукі, горла, перахапілі дыханне. І Яўхім, заплюшчыўшы вочы ад страху, усё ж змог падняць галаву, паглядзеў туды, адкуль усё гэта накацілася. Дамба. Дамбы не было. Зніклі коні, дрэвы, ракі. Ад ракі на Яўхіма кацілася вялікая ў рост чалавека цёмная хваля.
Яна была яшчэ далёка, і Яўхім падумаў, што тут, каля вёскі, яна аслабне, асядзе, распаўзецца, не паспее змыць яго. Пераадольваючы неймамернымі намаганнямі слабасць і боль, ён акрываўленымі рукамі адштурхнуўся ад зямлі. Устаў, павярнуўся і паглядзеў у кірунку вёскі. Адтуль, спатыкаючыся, да яго беглі Мікалай і Міхей, лепш сказаць, бег Міхей, а ззаду, далекавата адстаючы ад яго, скакаў на драўлянай назе Мікалай. І Яўхім падумаў, што хваля не асядзе, не распаўзецца, а наадварот, з кожным імгненнем будзе расці, і хутка накрые іх і панясе невядома куды. Ён замахаў ім рукамі, кінуўся насустрач, каб спыніць іх, зберагчы ад бяды. Бежите до Кати, на деле, берите деток, берите деток и отводьте до Погора, до хлева, до хлева. Кони, кони, кони. Іосіф ужо драмаў, калі пачуў гул, а праз імгненне яго скаланула. Шыбы ў вокнах зазвенелі, са столі пасыпаўся пыл. Нічога не разумеючы, ён саскочыў з ложка. Вакол усё дрыжэла. Здалося, недзе за вёскай каля ракі страляюць з мноства гармат, і рэха стрэлаў коціцца па зямлі. На вуліцы трашчалі жэрткі плота, чуліся невразныя крыкі, недзе каля хлява на пагорку жудасна выў сабака. Праз некалькі хвілін гул аціх, і побач з Іосіфавай хатай пачуліся мужчынскія галасы. Іосіф кінуўся да акна. У гэты момант трэснула аконная рама, рассыпалася шкло. Твар апяклі халодныя пырскі. Іосіф ледзь утрымаўся на нагах, адскочыў назад, чакаючы, што зараз вада захлісне хату. Але хваля, скалануўшы сцены, адкацілася. Паводка! Значыць, дамба! І тады Іосіф, быццам гэта адбывалася учора, убачыў, як па дамбе, парослай высокім разнатраўем, чамусьці поўзаюць немцы. Karl, hast du alle Minen richtig gelegt? Jawohl, Herr Leutnant. Ich habe einen richtigen Platz gefunden. Ha, das wird ein gutes Geschenk für die Schweine sein. Dann fahren wir los. Надыходзячы, немцы ўсё-такі яе замініравалі. І як гэта ніхто з нас не здагадаўся, што дамба, звычайны земляны насып, можа быць замініравана. Але навошта? Гэта ж не мост. Іосіф раптам адчуў, што стаіць у вадзе і што ногі абпальвае холад. Хлеб! Ён кінуўся ў сенцы. Там злева была кладоўка. Іосіф убачыў, што фанерныя дзверы сарваны з адной завесы. У кладоўцы, як і ў сенцах, плюхалася вада. Іосіф глянуў на цяжкую паліцу каля сцяны. Мяшкі са збожжам ляжалі на месцы. Вада іх не даставала, не даходзіла на 5. Прайспеў. Ён ведаў. Так было заўсёды, пакуль не пабудавалі дамбу, што праз дзень-другі паводка загоніць яго на гарышча. Ён будзе жыць там, перацягнуўшы туды пасцельнае рыззё, няхітрыя харчовыя запасы
і, канечне, зерне. Потым ён будзе днямі сядзець на пакатай страсе сенцаў, назіраць за тым, што робіцца навокал, чакаць, калі вада пачне адыходзіць. А сыходзіць яна будзе паступова. Спачатку адступіць ад сцяны хлява, потым адходзіцца ад паветкі, апусціць на землю лодку, якую, напэўна, падняла зараз, але не знясе яе, надзейна прывязана. Затым сыдзе з двара, забраўшы з сабой смецце, дошкі, дровы, і нарэшце вычысціць падножжа куста бэзу ад леташняй лістоты і ламачча, увойдзе ў лугі, каб, пахадзіўшы там, вярнуцца ў рэчышча. І тады зноў у вёсцы ўсё будзе па-ранейшаму. Я буду цурацца людзей, а яны грэбліва адварочвацца ад мяне. Іосіф крыху пастаяў каля жорнаў, на якіх ляжалі мяхі збожжа, аддыхаўся і, не зважаючы на холад, захлюпаў у хату. Там у пячурцы намацаў пачак запалак і палатняны мяшочак з крэменем. Гэта дабро заўсёды ляжала ў яго там жа, на выпадак, калі запалкі ацырэюць. Нібы машынальна паклаў крэмень у кішэню. Затым узяў свечку пад абразамі, запаліў яе, паставіў у шклянку на стале. Жоўты язычок слабага полымя ускалыхнуў вакол сябе цемру, потым, набраўшыся сілы, адкінуў яе ў куты, задрыжэў на вадзе. У першую хвіліну Іосіф амаль з палёгкай уздыхнуў, убачыўшы, як на сцяне заварушыўся яго цень. Але неўзабаве ажно скалануўся. Раптам цень быццам прыклеіўся ў рамку з фатаграфіямі, што вісела на сцяне, застыў побач з Марыінай выявай і з плямай, дзе калісьці была Стасава фотокартка. У тое ж імгненне Іосіф пачуў, як затрашчала свечка. Язычок яе полымя затрапятаў, быццам на ветры, і падалося, вось-вось згасне. Запаленая свечка трашчыць, а язычок полымя без ветру метусіцца. Господи! Стас, это ты? Навошта прыйшоў? Я не клікаў цябе. Адыдзі, кажу. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, памілуй мя грэшнага. Ён павярнуўся, каб выйсці з хаты, але на сцяну накацілася новая хваля. Сцяна задрыжэла, з яе сарвалася, упала ў ваду рамка з фотаздымкамі. З хвіліну яна трымалася на паверхні, потым імгненна знікла ў цёмнай вадзе. Ну вось, Марыя, цябе ўжо зусім няма. Эх, жыццё! Я любіў іншую, і ты кахала іншага. І жыцці нашы маглі інакш скласціся, радасна. І тваё, і маё.
Толькі што не кажы, ужо нічога не змяніць, не выправіць. Хіба што в думках. Что ты мне, Матвею, вочы колеш? У яго сваё жыццё, а ў мяне сваё. Раптам перад ім слаба ўскалыхнулася святло, ці то круг як кола, ці нешта іншае ледзь улоўнае. І ў гэтым святле ён убачыў, як выявіўся вобраз. Ведаю, што трэба рабіць. Усё жыццё шкадаваў сябе, крыўдаваў на людзей, што не хацелі мяне зразумець і на сваё гора жаліўся. А ў іх жа таксама гора. Можа, яшчэ большае, чым у мяне? Трэба ісці да людзей, разумецца, дапамагчы. Гэта маё выйсце. Гэта мой паратунак, маё наканаванне. На двары зусім сцямнела. У хату праз аконны праём урываўся калючы халодны вецер. У цёмным небе зіхацелі зоркі. Іх цьмянае святло ледзь пагойдавалася на чорнай вадзе. Ад яго хаты да хлява, дзе былі людзі, ламаючыся бегла жоўтая месяцовая дарожка. Шырокая тут, там, каля пагорка, яна звужалася. І не было зразумела, ці дабягала туды. Калі мужчыны прыбеглі да Яўхіма, вада ўжо была да каленяў. Мікалай і Міхей падхапілі старога пад рукі, баючыся, што ён упадзе. Коні загубіў. Ой, коні загубіў. Пайшлі. Трэба спяшацца. Вода прыбывае. Мабыць, размывае дамбу. Да раніцы все затопіць. А у нас, можа, ужо і лодак няма. Твою дядька Яўхім, мабыць, адразу ж снесла. Ты ж я права на беразе.
за хлевом трымала. А наши з Міколом ля дамба былі. Мабыць, няма ўжо іх. Хіба, што ў яго, у Иосифа лодка целая. Бачыў, стаяла под паветкай. Разберомся, што ёсць, чаго няма. Давайте хутчэй, да хлява, там вырашым, што рабіць далей. Там і жанчыны з дзецьмі. Калі рванула, яны якраз управляліся з казой, ды стойлы чысцілі. Ну, дзякуй Богу, дзякуй Богу. Пайшлі, дядька, чаго стаў, пайшлі. Падтрымліваючы адзін аднаго, мужчыны рушылі да хлява, каля якога, прыціснуўшыся плячом да пляча, стаялі дзве жанчыны і двое дзетак. Калі падышлі да пагорка, Яўхіма ўразіла, што ніхто не крычаў, не галасіў, не кідаўся, не ведаючы, што рабіць. Усе моўчкі чакалі. Ну, бачу, усе тут. Усе-то усе, толькі дядькі Іосифа няма. Іосифа? У яго ж ёсць дзе паводку перачакаць. Ты пра яго не вельмі клапаціся. У яго лодка пад паветкай. А нашы на беразе былі. Знесла іх, мабыць. Дзе іх цяпер знойдзеш, ай? Яўхім, сказаўшы гэта, заўважыў, як Каця нечакана здрыганулася, асцярожна прыклала рукі да жывата. Яўхім памкнуўся да яе, каб падтрымаць. Не хвалюйцеся. Не хвалюйцеся, ўсё як трэба. Ой, відаць, ужо нядоўга адной мне быць. Ты вось што, Кацярына, калі спалохалася, рукамі жывот не чапай. Там жа дзіця. Даўней казалі, калі цяжарная жанчына бачыць якую бяду, або ёй страшна ад чаго, ні ў якім разе яна не павінна хапацца рукамі за цела. Гэта чаму? Ну, каб знаку на дзіцяці не было. Ад сабакі жмут поўсці на цельцы, ад агню апаліны, да ці мала што. І наогул, каб потым у жыцці дзіця нічога не баялася. Брахня гэта ўсё, дядька Яўхім, забабоны! А ты не лезь не ў сваё. Няхай брахня. Яна што, каму перашкаджае? Не намі сказана, не намі адмаўляць. Брахня, знайшоўся. Ды не, дядька Яўхім, не спалохалася я. З радасцю дакранулася, адчуваю. Хутка ўжо. Ну і добра, ну і добра. У хлеб давай, на гарышча. Мы як прачувалі, што паводка будзе, ведалі, дзе хлеб ставіць. Не дойдзе сюды вода. Адзіце са мной. Вось там ліхтар. Вось, запаліць трэба. Міхей, ты кноту падкруці спачатку. Не хвалюйся, дядька Яўхім. Зараз все зробім. Чаго ў цябе рукі дрыжаць? Ці чаго? Дай сюды, дай сюды, дай, ёй. Ну. О. Вось што, мужчыны, заставайцеся тут. А жанчыны наверх. Там яшчэ сена ёсць. Раскідайце, каб ляжаць можна было. Ой, так. Яўхім бачыў, як зноў здрыганулася Каця, як спачатку, мабыць, ад болю перакрывіўся, пачырванеў яе твар, а потым пасвятлеў. І яна таемна, лёгка усміхнулася.
Бліжэй да паўночы Іосіф рашыўся пайсці з хаты. Сабраў рюкзак харчоў, 4 банкі тушонкі, добры кавалак сала, з паўвядра проса, 10 бульбін, фунты 2 солі. З такім багаццем нідзе не прападзеш. Яно яго мазалямі, потам заробленае. Паклаў рюкзак у лодку на паліцу, на папярочнае сядзенне пасярэдзіне мяшкі са збожжам. Гэта асаблівы скарб. Хочаш, змялі на жорнах, потым пячы хлеб. Хочаш, сей. Дорага жыта дасталося Іосіфу. Не, дорага не таму, што аддаў за яго залаты чырвонец царскай чаканкі. Дорага таму, што баяўся, як бы па дарозе дадому. Прадавец, а ён яму збожжа вёз, не прыбіў дзе-небудзь сярод лесу. Таго прадаўца ці мянялу Іосіф ведаў. Мужчына з Заброддзя, нехта Міхал Калістратаў. Яшчэ да вайны ён славіўся тым, што мог любога ні за што пабіць. Здаецца, за нейкую правіннасць Міхал нават паспеў пабыць у турме. У вайну сядзеў дома. Хадзілі чуткі, што ні з немцамі, ні з партызанамі асабліва не знаўся. Хаця і тым, і гэтым рабіў калёсы, сані. А тут Іосіф сустрэў яго на кірмашы. Абодва ўзрадаваліся, лічы сустрэліся на чужыне землякі, ледзь не ў абдымкі кінуліся. Ты здорово, дядька, здорово! Здорово! Чекай, а ты чого тут, дядька Йосиф? Я працюю на станції. Ну, часом ходжу на рынок. Ну, каб что выменять. Ну, а ты рассказывай. Я ось пару мешков хлеба привез, лишек. Сам сеял, сам убрал. Может, возьмешь? Ну, а чему бы не? Ну, коли ж торгуемся. Ну, что дать можешь? Ну, что? Ну, правда, перстенков нема. О, слухай, може, кажух, а? Чекай, кажуху сам ходи. Ну, что? Мне золото треба. Ну, твой же тесть багатым был. Ну, неужели тебе ничего от его не пропало? Те от сынка твоего люди казали, что войной он добро руки награл. Ну, навошта честного або сынова? У меня свой блескучий червончик есть. Свой, кажешь? Ну? Червончик? Ну что ж, тады сговорились, я тебе мешок подвезу. Куды? Не, чекай, а чему мешок? Два давай. Два? Червончик царской чаканки. Царской, кажешь? Ну, давай, угоду, давай. Гроши там у меня. Там гроши у меня. Угоду. Ну, угоду так угоду. А у двоих веселей, да и смелей ехать. Вечер хутко, дорога не близкая, да и лес. Ну, тогда пошли. Пошли. А може, дядька Йосиф приховав свій червончик, а може у кишені тебе, а? Признавайся. Была бы при мне, ты, землячок, меня
пристукнув би. Я твой абрэз яшчэ на кірмашы заўважыў. Абрэз. Лес, дядька, темно, ці мало что. А ты нічога не бойся, калі со мной. Ага. У Гуду приехали ночью. Конь у Михала был сыты, як не з войны. Амаль усю дорогу добра бег. Дома Иосиф, не тоячыся Михала, достал со схованки з-пад печи загорнутую в анучку золотую монету. Ну где ты там? Зараз. Ну, знайшов? Да. Во. Ой. З молоду берог, Миша. А ты кажеш, честь багатый был. Сын. На. Давай. О, тримай. Чекай же, треба ж розгледіти. Чекай. Кажеш, царський чеканки? Ну? Зараз поспитаю. А ніщо це і правда. Ага. Хто? Ну. Нічого, зараз загорнув на совочку. Каб не згубить же дядька Йосиф. Ну, пошли, мешки отдам. Пошли, давай. Отак от. Тримай в этой. Ну, ти ще. Отак от. Все. Ой, ну і дурень ти, дядька. Ай, дурень ти, дядька Йосиф. Життя прожив, сидячи на одной монете. А мог бы... Не в гэтым шчасце, Михал. А ў чым? Хлеб дорожей. Ну, а ты распрагай коня, поставишь у хлев. Ночь же на дворы. Не, дякую. За мяне, дядька, не бойся. Праз гадзіну буду дома. Ноч зорная. Я праз раку наўпрост. Шлях вядомы. Бывай. Добра, калі шлях вядомы. І так жылі многія, наперад ведаючы, што і як рабіць. Здаецца, ўсё прадбачвалі. А вось толькі аднаго не прадбачылі – вайну. Ды што і як у ёй будзе? А я, белая варона, ніколі нічога наперад не прадбачыў. А вось цяпер прыгнаў лодку да ганку, пагрузіў у яе харчы і мяшкі са збожжам і ведаю, што рабіць далей. Иосиф резко поднялся, подошел до стола, узял правую руку свечку, ступил крок до покута, знял з яго образ. Затым поставил новую свечку у шклянку, запалил. Хай гарыць. Можа ачысціць хату ад нечысці. А раптам моя хата спатрэбіцца аднавяскоўцам? Да іх жа плыву. Трэба абраз загарнуць у ручнік і пад кашулю. Божа, даруй мне всё грэшнае у маім жыцці. І калі моя хата нікому не будзе патрэбна, то навошта яна мне? Бліжэй да паўночы,
калі дзеці, згарнуўшыся клубочкам, спалі ў хляве на палацях, якія зрабіў Міхей, а Катя ціха стагнала на гарышчы, мужчыны пачулі з вуліцы разарваны ветрам голас. Сабака, ён ляжаў ля дзвярэй, натапырыў вушы, слаба загрычэў, сціх. Яўхім падняўся з калоды, на якой сядзеў, падумаў, свой, калі сабака так. Кого гэта прыбіла да нас у такі час? Ліхтар возьми. Дядька Яўхім, ліхтар посвяці. Узяў. Эй, хто там? Люди! Кого занесло сюды такой порой і адкуль? Ой, можа, гэта мне здаецца? Можа, я не ачомаўся яшчэ пасля выбуху? Люди! Не здаецца. Яўхім зразумеў, хто шукае каля іх ці ў іх выратавання. Іосіф. І помслівая злосць пачынала закіпаць у душы. У яго яшчэ хапае сумлення. Увогуле ж, цяпер у Яўхімавай душы змагаліся два пачуцці. Адно — адправіць таго, хто прыйшоў прэч, так і сказаць яму: «Ідзі, д'ябал, каб на векі вякоў людзі не бачылі і не чулі цябе». Іншае — паспачуваць, пусціць да сябе. Канешне ж, не ад дабра Іосіф плыве сюды. Мабыць, шмат што перадумаў, першым рашыўся пайсці да людзей. Але навошта ідзе? На што спадзяецца? Хоча, каб даравалі? Спадзяецца на спачуванне? Як быць цяпер Яўхіму? Адгукнуцца на голас, упусціць у хлеў, даць прытулак? А што скажуць мужчыны, жанчыны, дзеці? Было раней неяк вяскоўцы нават спрабавалі спачуваць Іосіфу, але, здаецца, ніхто ніколі нават не думаў дараваць яму, апраўдаць яго. Шмат зла бачыў Яўхім за сваё жыццё, і людзей злых пабачыў нямала. Ведае, чалавек ад зла слепне. Ён перастае быць чалавекам і прагне толькі аднаго — зла. А са злом сярод людзей нельга жыць. Самому б цяпер не аслепнуць ад злосці. Эй! Сюды! Вяслуй да мяне! Гэта ты, Іосіф! Я! Яўхімка! Адкуль? З дома! З дому, кажаш? Ну-ну, дык што, а? Яўхім адчуў, як пачуццё жалю да Іосіфа знікае, змяняецца нянавісцю. Прыбыў. Ой, а дзе ж ты раней быў, калі з намі чынілася такое? Дзе? Зачыняй, дядька Яўхім, дзверы. Няма чаго мерзнуць. Мамашка, накрый меня хусткой, я змерзла. Яўхім! Михей! Миколай! Катя! Як вы тут? Збожжа ў мяне, збожжа, ежа, хата яшчэ цёплая. Для дзетак жа стараўся, для дзетак. Дзеткі ж у вас. Тут яны, дзеткі, тут. А як жа? І Катя тут нараджае. А ў цябе ў хаце, напэўна, вада. Таму і прыплыў. А тут суха.
Паводка сюды не дойдзе. Мы яе тут перажывём. Ды зачините вы дверы! Детей простудите! Катю! Сквозняк! Я сам, Михей, зачиню, сам! Яўхім стаяў у роздуме. Як быць? Тым часам накацілася хваля, штурхнула лодку да хлява. Той ноччу сярод велізарнага разліву вады доўга палала Іосіфава хата. Людзі, сабраўшыся разам на сухім пятачку каля хлява, які даў ім прытулак, бачылі, як вецер рваў на шматкі жоўтае полымя, нібы стараўся збіць яго з будынка, пагасіць. Яны назіралі за тым, як гарыць хата, і ў водблесках агню шукалі вачыма на вадзе таго, хто яшчэ нядаўна спадзяваўся прытуліцца да іх. Але дарэмна. А каля іх на слабай хвалі гайдалася лодка, а ў ёй на пярэдняй лаўцы ляжаў рэчмяшок з ежай, а на папярочным сядзенні 2 мяшкі жыта і загорнуты ў ручнік абраз. Нідзе не знайшлі яны Іосіфа і потым, калі ўсё адышло ў мінулае. Згарэла хата, сышла паводка, наступіла вясна, заквітнела лета, легла зіма. Ніхто не ведаў, што стала з Іосіфам, куды ён знік, ці сам падпаліў хату, ці хто іншы, і наогул, як усё гэта адбылося. На канале «Культура» гучала заключная частка радыёспектакля «І няма шляху чужога» па аднайменнай аповесці Владзіміра Саламахі. Ролі выконвалі ад аўтара народны артыст Беларусі Сергей Журавель, Іосіф Кучынскі, бацька паліцая, народны артыст Беларусі Арнольд Памазан, Яўхім Баравец, найстарэйшы жыхар вёскі Гуда, народны артыст СССР Геннадзь Аўсяннікаў, Міхей Міхасёў, былы партызан, народны артыст Беларусі Мікалай Кірычэнка, Мікалай Бязродны, былы фронтавік, акцёр Андрэй Кавальчук, Стас Кучынскі, паліцай, акцёр Віктар Молчан, Катя Журавец, удава, заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Алена Сідарова, Міхал Калістратаў, мяняла, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Леонід Улашчанка, Марыя, жонка Іосіфа Кучынскага, актрыса Ірына Рымарова.
У масавых сцэнах заняты артысты заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь, акадэмічны хор Белтэлерадыёкампаніі, а таксама студэнты Мінскага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэта Павел Ліпскі, Ягор Зубок, Артур Казлоўскі, Валерый Пачук. Аўтары інсцэніроўкі для радыё Уладзімір Саламаха і Галіна Шаблінская, якая выступіла таксама рэдактарам запісу. Рэжысёр-пастаноўшчык Олег Вінярскі, гукарэжысёр Валерый Бяляеў. Год запісу радыёспектакля 2015.